Так. Прывітанне тым, хто ўжо паспеў долучыцца. Зараз параскідваю спасылкі. Текс. Дарэчы, спадзяюся. Так. Лішніх гукаў пакуль што ніякіх не выводзіцца. Так. Текс. Напишите пакуль, як гук, як відэа ўсё. Ці няма фрызоў. Усё як заўсёды. Дискорд. Посылочка. Второй. Текс. И тьютер. Текс, тьютер. О, усё. Я спадзяюся, гэтыя спасылкі ў тьютеры ў прынцыпе нейкім чынам прывабліваюць аўдыторыю. Перыядычна хтосьці іх лайкае, але ці хтосьці сапраўды пераходзіць па спасылцы і ці глядзіць стрым, я не ведаю. Таму калі вы глядзіце мае стрымы па спасылках з твіттеру, то можете адпісацца ў каментарах. Мне просто цікава, ці людзі просто бачаць усё, дакладней, ці людзі лайкаюць, ці ставяць падабайкі на ўсё беларускамоўнае, што яны бачаць, ці сапраўды гэта людзі, якія, на якіх варта хоць нейкім чынам арыентавацца. Ці, мабыць, наадварот, уся задума з тым, каб трымаць уласны тьютер, яна прыносіць мне толькі лішні гемар і лішнія там нерваванні, калі вось заходзіш пачытаць, што адбываецца ў беларускай палітычнай там і каля палітычнай думцы, медыа, заўсёды апыняецца, што лепей, адразу просто канцэрагену сабе шпрыцом у мозг захуярыць, чым гэтую хуету чытаць. Такс. Усім прывітанне, хлопчыкі і дзяўчаткі. Зараз сабе яшчэ чат выведу асобна. І тут чытаць. Такс. Так, сябе я бачу на стрыме. Дарэчы, з нядаўніх пор я пачаў стрыміць на нашмат вышэйшым бітрэйце. І здаецца мне, што гэта сапраўды палепшыла якасць карцінкі. Вось, напрыклад, якасць чату, які на экране высвятляецца. Але хуй ведае, мабыць, гэта проста мой баяс асабісты. Чаму я не бачу чат? Я хачу чат. Я бачу яго на экране, але я не магу яго вывесці асобна. Ёпта. Вось ён, всё. Такс. Ось так зробім яшчэ. Такс. PC-попі. Прывітанне, Ярослав. Дарэчы, Ярослав, можаш, калі хочаш, зайсці ў канфу. Акурат ёсць тэма, якую можна абмеркаваць, вызваленне пальчыса. Так, усё заябіся, дзякуй. Норм чуваць, дзякуй. Сёння пальчыка глядзім. Калі мне заданасціць на пальчыка, то глядзім пальчыка. Дарэчы, добрая нагода, зноў ж такі, для маіх данатараў
так бы мовіць, контенту подкинуть. Я, калі што, за пальчасам ніколі асабліва не сачыў і, шчыра кажучы, амаль нічога з ім не глядзеў. Я вось сёння паглядзеў 2 ягоных в'ю са Светавым. Я не памятаю, ці я раней бачыў. Здаецца, прынамсі, адно з іх я глядзеў раней. Але, ў прынцыпе, контент пальчаса галоўным чынам прайшоў міма мяне. І я ніколі асабліва не разумеў такога ажыятажу. Ну, магчыма, вось зараз Яраслаў мне падрабязней патлумачыць, чаму гэта настолькі важная асоба ў беларускім дыскурсе. Мне вось сёння прарэкламавалі пальчаса так, што ён зрабіўся галоўным памысладаўцай, блядь. Ён з'явіўся галоўным, так бы мовіць, ідэолягам 20-го года ў Беларуси, што, шчыра кажучы, у мяне хутчэй выклікае адмоўную рэакцыю, але пакуль што я на наўтралычах да пальчаса, не хачу неяк абасраць там хуёва. То бок, калі камусьці падалося на маіх папярэдніх трансляцыях, што я жартаваў пра пальчас у задніцы, каб абасраць гаспадара Эдуарда, то вы памыляецеся. Это просто звычайнае маё стаўленне да ўсіх людзей. Вось. Так, давайте зойдзем у канфу. Алло? Алло. Дару. Чувать, почувать, да? Нормально все? Ну так, по идее. Напишите Да, там слава на стриме. Угу. Куды написать? Не, я не табе, я кажу, каб у чаце написали, тебе добра чуваць. Напишите нам в чате, як чувать там. Так. Ну што, як твае ўражанні ад сённяшняй галоўнай навіны? Ну, гэта, ну, добра, мы будзем размаўляць далей хутчэй пра пальчаса, але вызвалілі, наколькі я ведаю, каля 200 чалавек. Вось, што ты думаеш на гэты конт? Там же яшчэ і санкцыі знялі з Беларусь-Калію. Ну, ідзе договорнічок, як бы наближаецца відавочны фінал, як бы з аднаго боку, конечно, ну, непрыемна, і жопа падгарае, што, ну, это так і ведаеш, кропка в гісторыі, што, ну, мы все уже прыеблі, і нам уже, як бы, это фіксуюць на паперы, серуюць на галаву змагарам, якія вось все змагаліся, скакалі на сваіх майданах. Ну, вось, як бы, ну, з этого пункту гледжання, конечно, непрыемна. З іншого пункту гледжання, якби, і так це було вже відовочно всім, хто, ну, трохи, знаєш, варушняк має в голові. І тут, принаймні, людей визволяють, причому людей шмат кого коштовних. Тобто я при всім при тим, люди можуть, видиш, по-розному ставитися до Северинця, там, до Дашкевича, до Пальчика, але, ну, коли порівнювати їх з тим, що ми маємо зараз, там, з той же Рогаткою, с так званими ось этими демократичними силами, то, ну, слухай, там люди все-таки в 1000 разів лепей і по чоловічих якостях, і педагогічних. Там, принаймні, ну, нека є, справді, ідея. Тому, ну, тут можна тільки порадуватися. Ось так приблизно. Так, ну, порадуватися у будь-якому випадку є чому. Людей так ці іначе визволили з турми, іначе яны б там далей сядзелі. Просто я уже один раз так порадовался на стриме, что вызволили полезняволенных. Тихановский вышел, а потом, блядь, пошли охуительные тейки невероятные и просто шоу, блядь, на миллиарды долларов на узроўні Голливуду. Ну, слухай, ну з гэтым слоном все одразу было зразумела, як плюс-мінус. Ну, да. Великих там. Просто разумееш, калі ось у цябе маецца пэўны пул палізняволеных, і пра якіх табе яшчэ пастаянна прыходзіцца піздзець за мяжой, каб звяртаць увагу на праблему, табе прыходзіцца пра іх піздзець нешта добрае. Адпаведна, ўсё, што хуёвае пра іх узнікае ў прасторы або раней узнікала, не можа, ну, рэплікавацца. То бок ты не можаш узгадваць пра гэта. Па-першае, ну, ты, як чалавек, які прасоўвае інтарэсы беларусаў, ну, было б не вельмі трапна тут узгадваць усе абсёры людзей, за якіх ты змагаешся. А па-другое, вось людзі, якія
умоўна кажучы, з больш маргінальнага поля звяртаюць сапраўды на гэту увагу, ім у прэтэнзію ставіцца, што вось вы атакуеце людзей, якія вам адказаць не могуць, таму што яны ў турме. І адпаведна ствараюцца пэўныя чаканні, людзі ўжо пабудавалі ў сябе ў галаве вобраз гэтых ідэальных змагароў з рэжымам, такіх вязняў сумлення, а потым выходзяць гэтыя вязні сумлення і пачынаецца тэатр абсурду. Ну, як я уже про это казаў, каб не расчароўвацца, не ачароўвацца, то відавочна, што ў ружовых акулярах не трэба сидзець. Все одно там за кратами, не за кратами, на фронте ці не на фронте, паўсюль люди со своим типа говном в головах, со своими хибами, плюсами, минусами, тому адпаведна трэба реально глядзець на рэчы. Як мы сегодня с тобой абмяркоўвалі, что типа все люди это звычайныя чалы, типа вы не знаю, кто сутыкался, не сутыкался, министры, там вожди, хуистры, это все, коли сам на сам ты с ними сидишь, не знаю, 10, не в официальной обстановке, а просто сам на сам. Это такие же самые люди, як и все, и там ничего такого нема. Может, трохи больше, не знаю, там у их ведаў в своей плыне, але, все 2 руки, 2 ноги, а проще, сами ведаете. Ситуация яких. Там тут нічого дивного нема. Так, у некоторых... Так ці іначай. Так, 2 пуза, там все такое. Так ці іначай, я ще раз звертаю увагу, што в параўнанні з дэгенератызмам, які мы назіраем в всякіх гэтых псевдодэмакратычных колах, гэтыя людзі сапраўды іх можна і рамантызаваць на паўшычкі. Параўнанні з гэтым это сапраўды арыентыры, маральныя ідэалы і гэтак далей. Але все адно трэба памятаць, што і там як бы не все ідэальна. А у тебя былі якія-небудзь стышнасці з самім Пальчасам? Так, мы пересекаліся, скажем, можа, пару разоў, але так нейкага знаёмства, то бок спытаць, ці ведае ён мяне, я думаю, што ён мяне не ведае. Я больш северынцам так пересекалася, скажем так. А про санкцыі, про зняццё санкцыяў што думаеш? Я что хотел сказать, 1863 я почитывал эти все тейки, артикулы. Для меня в ogóle это так выглядало, як спутник и погром на белорусский манер. А гэта ж не хавалася абсалютна, то бок сайт з самага пачатку ствараўся проста як антытэза для спутніку і пагрому. Я, в принципе, некай вялікай праблемы в этом не бачу, конечно. Можно было б не капіяваць, напэўна, адзін у адзін, ведаеце, можна было б, магчыма, як бы і 2 мовы выкарыстоўваць, але тут як бы ладно. Я разумею, в принципе, могу зразумець, чаму это рабілася і все такое, там, в принципе, ідэя добрая. А наконт зняцця санкцый, вы ведаеце мою позицию в сярэднім, як бы, што пакуль беларускі рэжым, не беларускі рэжым, а этот, прарасійскі, калабаранскі, фінансуе забойства ва ўкраіне, тут як бы я вельмі разборліва бы падыходзіў да пытання санкцый, але нібыта там не тое, каб ведаць з нейкіх заводаў, прадпрыемстваў здымаюць санкцыі, якія сапраўды пастаўляюць рэсурсы нейкія расійскай абаронцы і все такое. Таму тут толькі калі ўскосна гэта ўплывае менавіта на вайну, таму можа быць і хер з ім. Але, як я і сказаў, гэта непрыемна з таго пункту гледжання, што як бы все лапки склалі, і, не все, скажем, люди прагматычныя, так, амерыканцы, лапки склалі і уже не спадзяюцца асабліва там дадушыць рэжым, там, Лукашэнку, там, каб яны не ведаюць, грудзіх ресурсы скончыліся на сілавікоў і все такое. Уже, все разумеюць, што это, нереалістычна і што это полная хуйня. Як бы, што трэба дамаўляцца. Там мне, конечно, цікава, якія мэты яны пераследуюць. Мне б хацелася верыць, да, што это як там па пазняку, што яны хочуць выцягнуць Беларусь з арбіты Расіі, як это адбылося, напрыклад, з Арменіяй. І, дай Бог, калі так. І мне, я буду толькі рады.
Але ну будзем паглядзець, яшчэ пакуль не зразумела. А не вельмі ясна, навошта яшчэ. То бок, ну ты сапраўды думаеш, што амерыканцам няма адкуль калій браць па ўсім свеце, што толькі ў Беларусі яго можна знайсці? Ну, на фоне шматхадовачкі все нібыта кажа менавіта пра гэта, што паўсюль саюзнікі вось гэтага азіяцкага шматпалярнага свету падугінаў іх не бачаць, або іх, скажем, сілай пераконваюць у неправільнасці абранага шляху, або, скажем, ну, некімі гандлёвымі, некімі пернічкамі, там, нібыта тут атрымліваецца без пиздюлен пераканаць, але ну хз, яшчэ паглядзім, не ведаю. Тут просто ну таксама такое пытанне, што уже не, это не першы заход да Лукашэнкі, не першая спроба да яго дагрукацца і адцягнуць ад Расіі, ну пакуль што ведаеш, не атрымлівалася ні ў кого. Паглядзім, ці Трамп зможа чоткасць сваю праявіць тут, ці не зможа, ну пабачым. Ну вось скажы, а цябе можна назваць такім ганарлівым, ну не ліцвіном, але прынамсі гледачом Пальчыса? Да не, я б не сказаў бы. Я не думаю, што я нашмат больш за цябе ці паведаю. Ну так, я пачытаў канал, там можа пару відосаў глядзеў. Але нейкім фанатам, каб я его з'яўляўся, я не сказаў бы. Карацей, ты не той чалавек, які можа патлумачыць за Пальчыса. Потому что я ўсё хачу, каб мне хтосьці, то бок, зразумей мою пазіцыю, яна заключаецца просто ў тым, што не тое, каб я хуёва ставіўся да Пальчыса, але пра Пальчыса заўсёды і на тваім канале, і на канале іншых там удзельнікаў канфы, і ў прынцыпе ў палітычным поле ёсць такі вобраз Пальчыса як неверагоднага беларускага зубра, нацыяналіста. Я вось я паглядзеў некалькі відэа, і я б не сказаў, што якая-небудзь рыторыка Пальчыса істотна прама адрозніваецца ад рыторыкі звычайных такіх апазіцыйных нормісаў. Вядома, там ёсць пэўны налёт такога нацыяналізму, груба кажучы, то бок бачна, што чалавек свайго часу там пазняком цікавіўся і можна сказаць, яго паважае як палітыка, як ідэолага. Але па сутнасці ён не займаўся нічым больш за тое, каб пераказваць вось гэты тэйкі яшчэ з 90-х год. Таксама нібыта неблагая праца, тым больш, што ён рабіў гэта на расійскай мове, але ці гэта сапраўды ўсё, мабыць, я нешта упускаю. Не, слухай, я б так не спешался, конечно, казаць, што он ни о чым не адрозніваецца. Конечно, может быть, у сённяшнім кантэксце, калі все нібыта раздуплілі свае вочы, зразумелі, што Расія там ахуевшы вораг і все такое. Так было не заўсёды. Нават у 22-м годзе наши великие лидеры национальные, и там и Вечорка, и Латушка, и Матолька, и Тихановская, все казали, что наши не великие, поважанные там партнеры в Кремле, хуё-моё, мудрый Путин, там, это, знаешь, весь этот кал отборный, шматразово переваренный. И такое ж, не только у их было, такое реально шмат хто нават асяроддзі змагароў так разважаў. Або прыхільна ставіўся дзесьці так да Расіі, што трэба там сябраваць, гандляваць, або, прынамсі, нейтральна. І вось Пальчыс тут, слухай, выразна адрозніваўся ад этой всей пиздабраты. Ён адразу казаў яшчэ тыя часы, што я русафоб, я нічого в этом не бачу. Наадварот, это для меня гонар. Ён таксама вельмі, скажем, маргінальны, хотел сказать, маргінальны, это даволі такі маячок, што ён быў супраць этой всей левацкай прапаганды адкрыта, супраць ЛГБТ, ён там на Радыё Свабодзе даваў інтэрв'ю і таксама зафіксаваў сваю пазіцыю. Кого тут можна яшчэ вспомніць реально з нейкіх медыйных змагароў того часу? Типа Северынца і Пальчыса, і все, пиздец. То бок тут таксама ідэалагічным сэнсе ён вельмі жорстка адрозніваўся. Трэба улічваць, што до 20-го году, до 22-го большасць іх змагароў яна была такая адносна ліберальная. І калі мы яшчэ раней капнем, калі было РНЕ, там ХУНЕ, калі Цісак, по Мінску бегал, тады ввогуле БЧБ это быў чыста ліберальны, сцяг. Правых асабліва не было пад БЧБ. Власна кажучы, чаму Цісак па Мінску і бегаў?
Ну, Ну, менавіта. бо ЧБ тады ўспрымалася як такая кукіш варушняк. Типу, ось нейкі нацыяналісты, саевікі, соевыя такія хлопчыкі і дзяўчаткі, а ёсць бацька, гігачэт, тэстастерон, мужик. Так, Ось. так. Навёў парадак. Таму, слухай, таму ў гэтым сэнсе Пальчас, як вось адзін з такіх зачаткаў нібыта такого правага адгалінавання сярод змагароў, ну, это сапраўдны скарб. І таму, слухай, просто калі суаднесці вось гэтыя ўсе крытэрыі, то ну, это сапраўды жорсткі зубряра. Ну, то бок, я магу яшчэ зноў жа толькі аднаго, напэўна, назваць такого медыйнага чалавека, это Северинец, але і ў Северынца, і ў пэўнай ступені ў Дашкевіча ёсць такая, ну, для кагосьці хіба, для кагосьці плюс, для мяне гэта, канешне, мінус. Занадта вось гэта рэлігійнасць, якая ідзе трэба, ідзе не трэба суецца. Я разумею, ён хрысціянін, ён веруючы, ён там прапаведуе сваю вось гэту рэлігію. Але, ну, ёсць такой тэрмін дарэчнасць. Всё мусіць быць там, як бы, дзе яму месца. І вось, на жаль, по моему зноў жа вось погляду, трохі ён, блядь, перабольшвае. Не заўсёды там, дзе месца гэтаму всему, ён это транслюе. Там на мітынгах, блядь, на пікетах. Ось, за Пальчасам такого не заўважана, калі шчыра. Ну і таксама ён яшчэ адзін момант, які вось я б перад тым, як уже все прасунуцца далей, які б я хацеў бы зазначыць. Пальчас добры медыйшчык. То бок ён рэальна з гэтым типом, можа хтосьці напомніць, можа ты зведаеш, які Сымбал Бай вось арганізаваў і годна. Вось яны з Матолькам разам это рабілі. Пальчас, Матолька, яшчэ там адзін быў тип. Блядь, як его звалі? Ну, карацей, Беспалаў? вось ён. Не Беспалаў. Ну, карацей, яны разам замуцілі вось гэтыя даволі, в прынцыпе, паспяховыя праекты, якія знайшлі сваю аўдыторыю, вялікую даволі аўдыторыю. Гэта і Сімбал Бай, і годна, там яшчэ нешта, 1863 таксама. Ну, то бок, яны рэальна знайшлі такі ключик, як можна так модна, стылёва прасоўваць вось гэту всю беларускую культуру масы. І такіх людзей, на самом деле, ну, бракуе, бо як бы медыйная частка, яна суперважная, бо у нас зараз, ну, інфармацыйна ідзе вайна, вайна за галовы маладого пакалення, якая і уродов, так. Яна типа самая важная, як по мне, бо типа, ну, які бы ты не быў бы, да, ахуеўшым, калі ты прыйдзеш і насельніцтва тебе просто ненавідзяць і в рот тебе ебала, то, ну, шмат на што не прыходзіцца спадзявацца. Ось. Таму такія людзі, ну, як бы патрэбны 100%. І я думаю, што ёсць за што зваць зубром нашым Пальчаса. А як ён усе будзе паводзіць у той канфігурацыі, што мы зараз маем, ну, паглядзім. Я таксама, ну, слухай, блядь, людзям трэба раздупліцца, таксама, блядь, трэба, ну, разумець, бо яны прыедуць, іх хто сустрэне? Сустрэне нас на базар, сустрэнуць ейныя там сяброўкі, офісныя всякія типы, якія, ведаеш, раскажуць все, як трэба, все, што трэба ведаць. І, ну, людзям по-любому спатрэбіцца час для того, каб вось этого кокану выйсці з этой бурбалкі і зразумець, што як вось сапраўды, якія абставіны вакол. Я думаю, Пальчасу трэба будзе просто паказаць мае трансляцыі, каб ён знайшоў правільны вектор. Да ему заблокуют YouTube адмыслова, каб ён сетку не глядзеў. З Цігановскага знайшоўся вось Прокоп'еў, які ему раскрыў вочы, а вось ці будзе, может быть, для Пальчаса это стане вось Мирослав, які покажа твой стрим на флеш. Прокоп'еў раскрыў яму одно вока. Так. Просто Мирослав на флешцы принесе приховано. Вот там. Ну ладно, я не буду раскрывать уже думка. Ты не будешь раскрывать инсайды. Так. Бля, тут правый угол отмовился приходить, он не может. Ну и те, какие разваги на этот конт? Да, в принципе, я уже выказал, какие у меня разваги. Я хотел яшчэ на конт релігіі заўважыць, что для мяне аккурат проблемой з'яўляецца не рэлігійнасць сама по сабе, потому что з майго пункту гледжання
ну амаль што ўсе людзі у той ці іншай ступені рэлігійныя, просто яны не заўсёды пра гэта ведаюць самі, але тут праблемай з'яўляецца тое, што Севярынец і Дашкевіч яны пряма не іранічныя, такія абсалютна шчырыя і адданыя хрысціяне, прычым хрысціяне ў такім талкаванні, ну у такім талкаванні, што розніцу там паміж якой-небудзь Настай Базар, Пракопчык і іншымі левакамі і імі знайсці складана, то бок там ну усё адрозненне заключаецца ў тым, што Севярынец ён там умоўна супраць ЛГБТ, а Наста Базар яна за ЛГБТ. Акрамя таго, то якія там яшчэ каштоўнасныя адрозненні, па-мойму, ну яны амаль што зведзеныя да нуля, хаця ну канешне Севярынец ён лепей хрысціянін за Насту Базар, таму што Наста Базар яна такая ну досыць канфліктная асоба, ну у мяне такое прынамсі ўражанне склалася, а Севярынец ён наадварот, ён хоча ўсіх полюбіць і хоча, каб яго ўсе полюбілі, пажадана ў позе 69 або 67, каму як падабаецца. І карацей кажучы, я ў гэтым бачу праблему, таму што калі ты хочаш пабудаваць нейкія надзейныя стасункі з чалавекам, які хоча падабацца ўсім, то блядь, ты не пабудуеш з ім стасункаў ніякіх, таму што ў жаданні падабацца ўсім і знайсці нешта добрае ва ўсіх, ты серышся з усімі наадварот. Ну ты бедаваеш, як бы калі ты як бы намагаешся калі ты падабаешся всім, значит ты не падабаешся нікому, і наадварот, ну як бы класіка жыцця, і я не до конца пакуль раскрыў ведаць таямніца, якая была стратэгія. Можа быць, ён зноў жа проста спрабуе асэнсаваць, што там дзе і не рабіць так нейкіх, не знаю. Мне тут цяжка яго апраўдваць, я яму асабіста гэта выказваў, і ну ягоны адказ быў літаральна такім, як ты его бачыш, што я намагаюся максимально усіх прымірыць, там з'яднаць, то бок его такі реально нейкі такі вайбец 20-го году, калі было грамадства мабілізавана, і в прынцыпе было похеру там што з кім, галоўнае супраць каго, але тут ну трохі конечно часы змяніліся, вось чым справа. Гэта праўда. Тады блядь, з чырвона-зялёнымі сцягамі побач шлі анархісты, блядь, нацыяналісты, хуячили разом ментов, і в принципі було насрать їм. Зараз, ну, це, конечно, трохи недоречно. Уже якби і часи інші, якби контекст абсолютно інший. Ну, тут ну зараз і ментов не отхуяриш, яны все поотрымлівали собі, блядь, виды на жыхарства в Европе. Поуваходили там у координаційної ради, у кабінети. Так уже просто не пізданеш. Не, ну можна просто потім, якби. Депортоваться трохи, да и ладно, уже чили там 10 во Вьетнаме. До інших ментов поехать. Так. Придется. Ну так, ну то бок, калі прыходзіцца працаваць на доўгую дыстанцыю, на нейкія ідэалагічныя фундаменты выходзіць, атрымліваецца, што, ну, так бы мовіць, лебедь, рак і шчука. І лепей, на мой погляд, адразу, каб і лепедь, і рак, і шчука, яны зразумелі пра сябе, кім яны з'яўляюцца, і працавалі паасобку. Таму што, ну, у іх няма выбору, акрамя як разасрацца. Немагчыма проста ўзяць і аб'яднаць дзве, там, 3-4 групы людзей у адзін нейкі дзейнічаючы механізм, калі ў цябе няма там умоўнай нейкай сваёй дзяржавы. Так, то бок, там, ну, у Польшчы якой-небудзь палітыкі, якія адрозніваюцца, ну, рэальна на касметычным узроўні, там розніца паміж ПіС, адной з галоўных такіх умоўна правых партыяў, і грамадзянскай платформай, умоўна такіх левых партыяў галоўных, яна касметычная абсалютна, але нават гэта ўжо прыводзіць да таго, што людзі не здольныя працаваць над нейкім адным праектам, і сітуацыю ратуе толькі тое, што яны знаходзяцца ў рамках адной краіны, адной дзяржавы. А у беларусаў-то што можа быць аб'яднаючы такой мэтай?
Ды не тое, каб шмат такіх варыянтаў насамрэч. Можна там, канешне, падумаць тыпу пра якую-небудзь адукацыю для дзяцей, але зноў ж такі паўстае пытанне: а як мы будзем праводзіць гэтую адукацыю для дзяцей? Чаму мы будзем іх навучаць? Як мы гэта ўсё арганізуем? Тут апыняецца, што, блядь, ну беларусы гэта нармальны народ еўрапейскі, у рамках якога існуюць самыя розныя меркаванні па самых розных пытаннях, блядь. Ну і немагчыма просто ўзяць гэта ўсё аб'яднаць у нейкую адну калавую масу. 20-й год, просто я не разумею, чаму ўсе прыводзяць у прыклад 20-й год. Ён, па-першае, не быў такім вось прямо ўжо аб'яднаннем. Велізарная колькасць сілаў, яна была пакінутая на маргінезе. Яна просто была адкінутая ад любога прыняцця рашэнняў, ад любых там нават парадаў, усе парады былі адрынутыя. Але хуй бы з ім. 20-й год ён не тое, каб нешта даў сапраўды, ну, у сэнсе палітычнага эфекту. Не тое, каб гэтыя шматтысячныя мітынгі сапраўды прывялі хоць да нейкіх пазітыўных пераменаў. Ну, хутчэй наадварот. Таму я вось да гэтага аб'яднання усяго зусім, так бы мовіць, ладно, не буду ўжо цытаваць тут Корвіна, які там, ну, карацей, у Корвіна такога аднаго правага маргінальнага палітыка польскага быў радок у ягоным рэпе: wszystkie zjednoczone, ale lecą w lewą stronę. Typu, все з усімі аб'яднаныя, але робяць вось хуйню нейкую левацкую. І толькі ў такім сэнсе сапраўды магчымае аб'яднанне на тэрыторыі, ну, умоўна, еўразвязу. То бок тут просто можна рэалізаваць такую візію Беларусі за мяжой, якую для нас стварылі усялякія донары. Ці гэта сапраўды тое, што дапаможа беларусам пранесці сваю культуру, проста сваё існаванне праз дзесяцігоддзі хаця б, не кажучы ўжо там пра стагоддзі. Таму што, ну, я, напрыклад, не лічу, што ў бліжэйшае нават дзесяцігоддзе наступяць нейкія там, не тое, што транзіт улады, а прынамсі пазітыўныя змены ў краіне. То бок, ці гэта сапраўды рэчы, якія дазваляюць нам выжыць ва ўмовах эміграцыі, я сумняюся. Ну, карацей, я ўжо занадта далёка адышоў ад тэмы, мабыць, у цябе ёсць што дадаць? Ну, я разумею, пра што ты кажаш, я таксама знутры чуў, як там гэта ўсё адбывалася. Я больш пра тое, што як бы людзі могуць розныя вельмі працаваць разам, калі ёсць некая дакладная, простая, абсалютна зразумелая ўсім рэч, задача, якую, як бы, ну, якая мабілізуе. Ну, то бок, умоўна, там стаянне на Майдане, ці проста, не знаю, нейкі пратэст супраць вось бацькі Лукі менавіта ў Беларусі. Калі, як бы, похуй, ну, можна на кароткі момант там, скажу, анархістам пайсці справамі і, в прынцыпе, похуй, ну, там, чырвона-зялёныя з чырвона-белымі, бо, як бы, ёсць адна задача, якой мы прытрымліваемся, і ўжо пасля яе там можна павысвятляць чагосьці. Якую можна такую задачу прыдумаць у наших умовах, ну, блядь, не цяжка вельмі. Такое заспаўніць, такую ідэю, нейкім, блядь, можа быць, зноў жа, ну, у умовах нейкіх СМІ тэарэтычна, на нейкіх праектах гэта магчыма, там, што, ну, такіх умоўна паліткарэктных, ну, знаете, што мы там, як годна, ну, умоўна, хаця годна не самае паліткарэктнае, што мы чыста займаемся беларускай культурнай вот этой спадчынай, не кажам там ні пра нейкі нацыяналізм, ні пра ЛГБТ, а чыста вось пра культуру, і ўсё, ніякай палітыкі. Типа, ў такім, можа быць, асяроддзі могуць там працаваць з розных колаў людзі. Але это такія вельмі вузкія кірункі, там, нешта такое рэальна маштабнае, палітычнае, тым больш арганізаваць, ну, у тэорыі могла бы такім стаць Координацыйная рада. Рэальна, вось тут рэальна можна было б нешта прыдумаць, там, канкурэнцыя, можна было б там нейкі ім надаць функцыі размеркавання рэсурсаў, хоть нейкіх там была ідэя ж от этого, от Маркелова, што паспрабаваць прыдумаць, каб частку грантаў маглі размяркоўваць як бюджэт дэпутата Координацыйнай рады, ну, то бок, каб гэта надаць нейкі сэнс, каб там было больш цікавосці туды вылучацца, за гэта галасаваць, гэта на нешта паплывала. Ну, карацей, калі б реально сур'ёзна да этого пытання падышлі, то, ну, это могло б прикольно выглядаць і реально спалучаць сабе розныя сілы, нават такія, як той казаў, не паралельныя, а процілеглыя паміж сабой.
Але ну бачыш як бы гэта рызыка, я это пісаў сам у сябе, што туды могуць зайсці людзі, асабліва зараз, калі рэйтынгі нізкія офіса, кабінета, якія як бы не вельмі удзячныя за ўсё, што зрабілі нам нашы нацыянальныя лідары, які могуць пачаць это всё крытыкаваць, могуць там всякие імпічменты пачаць выказваць, всякай хуйней займацца, карацей, непатрэбнай нашым палітычным элітам, псевдаэлітам. Таму як бы ну для іх прасцей просто захоўваць існуючую канфігурацыю, як бы і все. Таму ніхуя чакаць не прыходзіцца на жаль. А самі мы, ну, у нас таких ресурсаў няма, каб нейкую альтэрнатыву стварыць, ну это таксама відавочна. Калі б я не знаю, я типа ну реально калі глядзець рэчы, трэба каб нейкі реально мастадонт, гігант думкі кшталту Зенона Пазняка мабілізоўваў вакол сябе структуры. Ствараў альтэрнатыўна. Мне чуваць, да, зараз? Так. Ну вось, калі б, я не знаю, вось вольная Беларусь развівалася реально как нейкая арганізацыя масавая, то бок, ну, структураваная, альтэрнатыўная, там, блядь, там могла бы нейкая з'явіцца альтэрнатыва просто на аўтарытэце актараў, якія за ёй стаяць, то бок Пазняк, там Беленькі, Наумчык, Усаў, ну, там вось, калі такія б людзі Навумчык, дарэчы, вельмі ў вольнай Беларусі. Ну, умоўна, я кажу, вось, такія каля паплечнікі яго. Вось, то там можна было б, ну, реально нешта падумаць, як бы, ну, а што мы, як бы, можам на сваіх месцах? На жаль, нам цяжка нешта супрацьставіць экасістэме гіганцкай, дзе і ресурсаў фінансавых, нефінансавых да халеры, і СМІ там, з якой-ніякой, але, ну, значнай аўдыторыі. Таму мы можам вось толькі папукваць. Чаму, зноў жа, я не магу адказаць на гэта пытанне. Чаму Пазняк гэтым не займаецца? Чаму ён не арыентуецца на нейкія ўнутраныя сілы дыаспаральныя? Для мяне это загадка. Хто не арыентуецца, Пазняк? Так, чаму Пазняк не, скажем так, не стварае вакол вольнай Беларусі рэальную палітычную сілу, вагомую? Я думаю, калі Пазняк гэта рабіў, гэта хутчэй бы было не на карысць. Таму што, ну, чалавек сапраўды стары. І гэта там пытанне не таго, што дзед звар'яцеў, ён ніхуя не разумее. Не, ён досыць добра разумее фундаментальныя рэчы, такія ідэалагічныя. Але тое, як працуюць сучасныя медыа, працуе сучасная там прапаганда, СМІ, як працуе там палітычнае, у тым ліку жыццё. Мне здаецца, ён не зусім разумее на такім узроўні дэталяў. То бок чалавек, ён сапраўды добра, напрыклад, разбіраецца, на мою думку, у геапалітыцы. Ён разумее, за каго варта тапіць, за каго не варта тапіць, як выглядае там палітычнае жыццё ў розных краінах, якія там партыі, хто за каго. Але калі даходзіць вось да канкрэтных рашэнняў на месцах, мне здаецца, ён губляецца, і гэта нават не тое, каб ягоная адказнасць, таму што ён стары проста, ёпта. Там павінен быць проста нейкі малады лідар, які развіваў бы ідэі Пазняка. Такога лідара пакуль што я не бачу. Вось гэта якраз вельмі слушная заўвага, што так, ён сапраўды не адстрэльвае дупля просто в гэтых всіх працэсах, але ён стане быў бы арганізаваць каманду. Бо малады лідар, ну типа, што там малако на губах не абсохло, да, то его там будзе ўспрымаць сур'ёз. Таму калі б ён паспрабаваў спалучыць вось, так, калі б ён намагаўся спалучыць вось свой досвед з нейкім моладзевым падыходам, калі б ён фармаваў бы каманду вакол сябе, шукаў бы саюзнікаў, ну, з этого магло б вырасці нешта рэальна, нейкая рэальная альтэрнатыва, якая магла б яднаць, прынамсі, скажем, людзей адданых вакол сябе. Але, ну, этого не робіцца, таму мы, маем толькі вось кал гаўна, дзе там яны паміж сабой, да, аб'яднаныя, всякія дэгенераты, людзі з абсалютна ніжэйшых, маральных якасцяў. І нам застаецца толькі цярпець. Вось гэта, канешне, мне вельмі цісне на мяне. Ну, а што паробіш? Маем, што маем.
Так, слухайте, шановні глядачі, пакідайце нам якіх-небудзь пытанняў для абмеркавання. Вось, можам зараз Вось пачытаць чат. Угу. Я насамрэч, вось у мяне ёсць такі асцярожны аптымізм, вельмі асцярожны, што, можа быць, вось выйдуць зараз людзі, якіх я лічу, ну, скажем, ідэалагічна шчырымі, нейкімі нацыянальна арыентаванымі сапраўды, то бок вось Северынец, Дашкевіч, Пальчас, пры ўсім пры тым, і яны пачнуць нешта фармаваць вакол сябе, нешта а-ля альтэрнатыўнае. І там можа быць, скажем, при нашым дапамозе, при нашым удзеле можна было б гэты вектор змяніць трохі вось гэтага ебланоіцкага кірунку у нармальны чалавечы. Але пакуль што, ну, таксама это абмяркоўвалі вось па Северынцу, па, ну, Дашкевіч в меншай ступені, больш па Северынцу. Пакуль што такой тэндэнцыі не заўважана. Ну, больш падобна, што яны як бы зразумелі канфігурацыю, занялі свае месца ў ёй і як бы і ўсё, і гэтым, у прынцыпе, задаволены. І тады, ну, тады херова. Але яны ніколі не былі медыйшчыкамі. Ну, я зноў жа, типа, медыйную гэту тэму можна паспрабаваць арганізаваць, бо, ну, як бы з кім і вакол чаго. Бо так ці іначай у таго ж Северынца ёсць шмат выхадаў, ёсць вось гэтай партнёры сярод еўрапейскіх палітыкаў вагомых, той же Літве, там, сеймам, не сеймам, ён на кароткай руцэ. І калі, ну, ёсць такі контакт, гэта, ну, ўжо значна прасцей ідзе. Просто, ну, я ведаю, што і таксама па пазнікай лініі намагаліся зрабіць, да, нацыянальныя всякія СМІ, незалежныя, ну, Варта, так, мы памятаем, некую за там ведучым харызматычным даволі мужиком. Але, ну, яны, канешне, ніякае параўнанне не ідуць з там гігантамі кшталту Еўрарада, да, ці Кукуорг нават. Яны, ну, просто па ахопам не дацягваюць нават блізка. Ну, на жаль. Вось, але калі б такіх праекцікаў станавілася больш і такіх, скажем, ініцыятываў, то тут уже, ну, трохі б, як там, баланс сіл бы змяняўся, ведаеце, што. І тут у меня, ну, ёсць асцярожны аптымізм, паглядзім, можа быць, нешта яшчэ і наладзіцца. Будзем паглядзець. Ну так, ну так. Мабыць, я штосьці яшчэ ўзгадаю, што цікава было падмеркаваць, а пакуль што пагляджу, што тут у чаце. Дарэчы, нас глядзіць зараз 13 чалавек. Усе, хто яшчэ не паставіў падабайкі, стаўце, шэрце трансляцыю. Гэта дапамагае ў распаўсюдзе. Ну, па-мойму, досыць відавочна, што гэта дапамагае. Проста я сам не заўсёды памятаю пра гэта, а вы тым больш. А вось, дарэчы, напісаў зараз гэты правы кут, што праз 15-20 хвілінаў зможу далучыцца. Таму, калі ў чаце маюцца аматары лібертарыянскага падыходу да пытання, можаце застацца і паслухаць. Так, пішуць, я таксама не разумею ажыятажу, тым болей, што ён сябра ёбанага матолькі. Думаю, што зараз яшчэ і ОСЦ прыватызуе ды індактрынуе. Ну, я пра гэта ніхуя не ведаю, пра тое, што ён сябра матолькі, хаця гэта акурат было б званочкам. Досыць сур'ёзна. Ну, я вось пра гэта ўзгадываў, што яны разам займаліся гэтымі медыапраектамі. Матолька, блядь, не Шеремета, сука, я забыл прозвішча. Матолька, Пальчас, і яшчэ адзін тип просто, блядь, вылетела з башкі. Які Сімбалбай арганізаваў? Ну, загугліце, я просто не могу загугліць, перапранаюся. Хто там Сімбалбай? Якось Шеремет, не Шеремета, нешта такое падобнае. Вось, ну, карацей, так, у іх сувязь была, пэўна. Я хацеў сказаць Шабускі, але гэтае прозвішча на маім канале не ўзгадвалася дастаткова даўно, і я не хачу, каб гэты уклад парушаўся. Скрыню Пандоры раскрываць не хочаш, так. Так. Прывітанне сябры, пальчык у рагатку, міністры і вождзі. Ну, дарэчы, вось паміж сім тым, Матолька, канешне, ну ясна, што ён
быдло, хамло і шмат яшчэ на ло, што скончваецца. Там, ну, хуйло, напрыклад. Вось. Так, карацей, пры гэтым всім ён, трэба аддаць належнае, не хуёва такі праект арганізаваў. Вось это «Матулька, помоги», там Гаюн, яны былі раскручаныя, даволі пиздата. Это трэба аддаць належнае. Там ясна, што не без дапамогі грантаў, я ведаю, як ён там любіў, блядь, пахваліцца сваімі гіганцкімі бабкамі. Вось, але так ці іначай, змог. Правда. Так. Хоць людзі, зноў жа, якасцяў маральных вельмі хуёвых, але, прынамсі, нейкая прадпрымальніцкая жылка ў іх там была, яны маглі наладзіць працэсы. Хуёва, але, маглі. Бо гэта, на жаль, бракуе. Так, пішуць, «Матолька і рыгатка» — гэта адна хеўра, і сліў гліюна быў спецыяльна зроблены, каб потым сліць. Сліў гліюна быў спецыяльна зроблены, каб потым сліць. Гэта цікавая формулёўка. Я не ведаю, якім чынам «Матолька і рыгатка» менавіта вылезлі ў нашым чаце, таму што мы не ўзгадвалі пра... Хаця, магчыма, ты ўзгадаў пра «Матольку», і у людзей спрацавалі гэтыя сігнальныя проста словы, пайшла рэакцыя, пайшоў рэфлекс. Ты бачыў уже гэтую навіну, праўда, пра кніжку «Рагаткі»? Конечно, я ж пост напісаў. Так. Там яны не то, што яны адна хеўра, яны ж там пара, я таксама посціўся відос, дзе яны лежаць там мілуюцца. Напаўп'яныя. Я ўсё яшчэ не магу супакоіцца, блядь. Я кожны раз, калі ўсведамляю сабе, што ў «Матолькі» жанчына, блядь, носіць прозвішча «Рагатка», я просто паміраю нахуй со смеху. І гэта яшчэ вельмі добра гуляе з тым, што, блядь, яна напісала кніжку, дзе паставіла на вокладку сваё пуза з кавалачкамі ціцек. Гэта просто пиздец як смешна. Я не разумею, чаму часамі рэальнасць, она просто настолькі гумарыстычная, як быццам бы сапраўды пан Езус просто ўмяшаўся сваёй жалезнай рукой і перапісаў некаторыя дакументы, некаторыя пашпарты, нібыта ён просто залез сваёй воляй і пазмяняў там літары. І у нас па выніку там чалавек, які хуярыць людзей сотнямі і тысячамі, называецца, як ён там быў, Каранік? Хто там карацей людзей? Не, Караяў піздзіў. Той, што гэта нейкі там казах, узбек, я ўжо не памятаю, хто ён па нацыянальнасці, па этнасе. Там людзі па тыпу Рагаткі маюць прозвішча Рагатка. Хто там яшчэ ў нас з такіх яркіх асобаў, яскравых? Пазнякоў ўжо позна. Так, Пазняк метацца, вось ведаеш, самае ахуеннае, калі вось ёсць інтэрв'ю з Пазняком, і там такія арыгінальныя каментары з'яўляюцца. Пазняк метацца, і абавязкова трэба напісаць Пазняк праз Д. Паздняк. Сука, блядь, дзядок звар'яцеў. Так яны, можа, Пазнякова маюць на ўвазе, слухай, таму в этом справа. Магчыма, людзі блытаюць. Што да Пазнякова, блядь, усе ахуеваю просто, чаму нема, блядь, людзей, вось этих всіх, мужчын, з этих всіх дэмакратычных сілаў, у якіх трохі, блядь, хоць ёсць павага да сябе. Кого, блядь, не возьмеш? Давайте по міру не будем кранаць, вось зноў жа таго ж Матольку, ці там іншых, усіх некія, блядь, як бы так это сфармуляваць, некія шлюхі, блядь, ёбаныя, сука. Так вось, калі паглядзець, якія там асуджаю слэт-шеймінг. Так, я таксама асуджаю шлюх і слэт-шеймінг таксама. Так, карацей, у якіх, блядь, голыя сіські, сука, в інстаграмах, голыя жопы, то бок, што тут, блядь, за пиздец? Я не хочу слова таксама называць забароненыя. Это, блядь, якім? Ты на чоткасці, блядь, нахуя? Нахуя, просто не разумею. Калі тебе падабаецца такі, навошта тады да адной прывязвацца, як бы...
ходи там, еби все, что рухается, что не рухается, рухай, блядь, и еби. Ну, але, блядь, реально себе такую брать у пару на сталой основе, еще, блядь, ее возить, там, вышеешь свет. Ну, поедешь же, нахуй, поедешь зауважно, что она тупорылая, сука, блядь, мразь, нахуй, что... И она реально жопу голову свою выставляет и начинает голожопую философию распаўсюджваць. Это ж реально, блядь, узровень районной давалки, нахуй, провинциальной. Якая жуйку, блядь, выплюнула, у падики, блядь, отмактала, и потом сиськи, блядь, выколола в Инстаграм. И там философию про верность, нахуй, написала некую. Это, блядь, реально один и той же уровень. Для того все такие давалки ебаные вырастают, их подбирают, вот такие вот ебланоиды. И потом, вы разумеете, начинается коннекшн. Я хуею, но просто для меня, на самом деле, ну, это шмат, что кажа про, ведаете, асабістыя якасці мужчыны, калі у, блядь, такая побач. А гэта насамрэч пацвярджае словы правага кута, які ён выказаў на папярэдняй трансляцыі аб тым, што усе феміністычныя рухі і ўсе правы жанчыны ў іх форсілі не жанчыны ніхуя, іх форсілі мужыкі, якія вырашылі, што трэба карацей рэалізаваць жаданні іхніх жанчын. І вось сітуацыя з рагаткай і іншымі, яна тут пасуе як ніколі. Я ведаю, что всякие, ну, дегенераты, у якіх IQ, блядь, адмоўныя, яны могуць пачаць там, мы ж, блядь, не в средневечье живем, а что такого, а ты что, блядь, гей, а тебе что, жопа не подобается женой? Мне, блядь, подобается женой жопу, да, там, и все, блядь, это сиськи там, я все разумею. Але, блядь, ну кожного ж голова есть на плечах, что такі, скажем, матэрыял, ён не для адносін, нахуй, ён не для, скажем, не для семьи, ён не для неких, не для пачуццяў. Это реально вот жывёльный инстинкт, нахуй, только выканаць свой, и все, блядь. Ну, для большего такие люди не здатные. Это ж, мне здаецца, відавочныя, блядь, рэчы. Яны, скажем, кого на крючок, блядь, садзяць, чарвячка якого, то яны, блядь, і зловяць. Калі ты намагаешься прывабіць мужчину голыми, блядь, сиськами и попками, блядь. Ой, блядь, выбачаюся, так. То ты як бы такі контингент сабе атрымаеш, як бы яны на такі контингенты спадзяюцца, бо яны такі, блядь, самі ёсць. Ну реально эскортны стан мыслення, ось як я это описал. Блядь, ну зноў жа параўнаць з жонкай там Северинца, з жонкай Пальчаса, які аддана там ціпленька працягваюць займацца працай там, я ведаю, на карысць беларушчыны, якія расцяць дзяцей. Іх, блядь, фотографии не дораць дыпламатам, ведаеце, вось таксама меня бомбіць. Дорать неких, сука, тупорылых, блядь, шлюх. Вот это меня жестко трясе. Ну, зато, дякую Богу, я сам себе зараз отказал на питание, что на самом деле есть мужчины, у яких трохи гонор до себя мається. Просто не у зв'ятих псевдодемократичних, блядь, полу. Так, ну ясно. Просто тут больше красамоўна. Так, ну гэта наогул... Гэта стварае такі пэўны вобраз жанчыны ў грамадстве, я лічу. Я, ў прынцыпе, чалавек, які, ну, нягледзячы там на свае антыхрысціянскія погляды, я лічу, што цнатлівасць гэта, як сказаць, гэта цнота. Ну, карацей кажучы, гэта каштоўнасць. Цнатлівасць у чалавеку гэта добра. Добра, што чалавек не разменьваецца на ўсялякую дробязь і шукае сабе партнера не проста каб паебацца ці напісаць кніжку. Усё сваё гаўно нашу з сабою, на якую сваю задніцу прыляпіць можна, або проста там у туалеце павесіць замест паперы. Чалавек, які сапраўды шукае сабе партнера для таго, каб ствараць сям'ю і нараджаць дзяцей, ён проста разумее, у чым заключаецца функцыя сям'і. А функцыя сям'і, яна адначасовая і палітычная, таму што грамадства здаровае, яно складаецца з сем'яў, яно не складаецца з індывідаў. А здаровая сям'я, яна можа быць пабудаваная толькі вось на каштоўнасцях, ну, які я ўжо, груба кажучы, апісаў.
на цнатлівасці. Прычым як з боку мужчыны, так і з боку жанчыны. Не таму, што, блядь, мне просто эстэтычна гэта падабаецца, хаця гэта таксама кейс. Але галоўная праблема заключаецца ў тым, што у людзей узнікае неправільнае ўяўленне аб тым, як у прынцыпе працуе грамадства. Ім падаецца, што можна проста быць вось такім дурашком, які ўсё сваё жыццё бухае, колецца, там, трахаецца, выкладае гэта адначасова ў сеціва, прыязджае потым на палітычную канферэнцыю, дае там нейкае інтэрв'ю, распавядае аб тым, як Лукашенко прыніжае ягоныя свабоды, як не дае яму развівацца. Ты просто паказваеш у гэты момант, у якім кірунку Лукашенко табе не дае развівацца. І, блядь, такім як ты, лепей сапраўды ствараць такія умовы, як у сучаснай Беларусі. Таму што, вы не хочаце існаваць у наступных пакаленнях, аб гэтым просто крычаць усе вашыя каштоўнасці, усе вашыя сацыяльныя сеткі. І вы не заслугоўваеце на гэта. А грамадства, беларусы, якія сапраўды будуць здольныя захаваць сябе і перадаць нейкія каштоўнасці ў наступнае пакаленне, гэта будуць пакаленні беларусаў цнатлівых, пакаленні беларусаў, якія з розумам падыходзяць проста да такога пытання, як стварэнне сям'і. А сям'я гэта ўсё, асабліва ва ўмовах выжывання. У нас тут, дарэчы, далучыўся правы кут. Прывітанне. Вітаночки. Зараз пачне свабода. Этот Маргінез пра сям'ю размаўляе. Маргінез. Так. Ладно, я не буду жартаваць, бо тэма сур'ёзная, ладно. Не буду понижать. Что, ты мою маму ебал? Не отнимается. Это я свою ебал. Не. Да, вы с нами, я... Про что тут у нас гэта? Сям'я? Сям'я гэта добра. Что я пропустил? Что на повестке дня? Да мы рогатку, блядь, все обмерковываем с ее, блядь, солодкой попкой. Так я вот что хотел сказать, что... Почакай, гэта... Чаго ты гэта згарэў, блядь, что хтосьці з дупай голай высветліў, выклаў гэтыя здымкі? Типа нейкая баба просунулася. Так. А мы про гэта вось і размаўлялі. Бо это... признак абсолютной, стопроцентной, сука, тупицы. Ты разумеешь? Это голожопая философия, это абсолютный индикатор дегенератизма. Абсолютный. Типа, коли ты, знаешь, кидаешь в свою голову фотку, некую, с жопой, умовно говоря, с цицками, и начинаешь там под этой фотографией разважать про некие философские пытания. Звычайно про верность, да? Ці про глубокие некие адносины, ці про романтику, ці про почуття. А на фоне у тебя, блядь, голая жопа, сука, ты разумеешь? Это такое может зарубить, в моем явлении, только ебаный дегенерат. Я себе еще что хотел додать, что про разбэшенность, что про разбэшенность, это все, скажем, антиморализм, это не только моральное питание, это не только про мароуфажество, это так само есть и прагматичный в этом сенс. Бо коли хтось хоче зрозуміти, на що это впливає в довготерміновій перспективі, ось це смоктання у падиках, блядь, голожопой, блядь, философии, голосисичная. Вы поглядите, блядь, на Россию и на рейтинг, блядь, ВІЧ-захворювання и інших всяких венеричных, где там, да, там вони ось на всю катушку ебутся, як живёлы, и некими себе моральными обижеваниями, скажем, не закранают. И их просто, там, по-моему, не топ-1, не топ-1 в Европе рейтинг по ВІЧ-захворюванню. Тобто, блядь, тут абсолютно есть логичные подставы для того, как трохи, принамсі, морального пункту гледжання притримлювалися, блядь, здорового глузду. Это же сама, сука, не просто так, блядь, выдумано. Мы же не исламские некие фундаменталисты. Сука, блядь, поколениями вот этой традиции выбудовывались не просто так людьми. И ще при всем, блядь, вот эти, сука, люди ще неки пишут, блядь, книги. Я хуел мне, блядь, реформатор храли эту книгу, блядь, прочитать спочатку перед тем, как осуждать. Сука, что такое ебло, блядь, можно написать такого каштовного, как я это, что, сука, блядь, читал, барнал свой час, блядь, на эту дресню, блядь. Да хуя есть книг, які написали заслуженные люди, які зробили учинки, блядь, в своем житті, які мають некі, не ведаю, заслуги. В чим, блядь, заслуга гэтай, блядь,
не буду переходзіць на асобы, да? Якая адзінае, што, блядь, дамаглася, это сваю, блядь, голую жопу выклала в Инстаграм и гэтым прывабіла матольку. Все, на этом, блядь, досягнения скончились. Я хуею. Ну, вот это причина подгорания моего. А я жопу я же ночью люблю. Просто, ну, треба, знаешь, жопа и особо треба адрозніваць, як бы, ось моя, в чым прэтэнзія. Я яшчэ караценькую устаўку зраблю перад тым, як правы кут забярэ слова. Гэта вось наконт дупаў, наконт, у прынцыпе, дупаў у мастацтве. Запомніце, дзеці, ўсё мастацтва, якое сканцэнтраванае на пісях, попах і ціцях, яно мае сексуальны падтэкст. І менавіта таму яно каштоўнае. Калі у кагосьці ў галаве з'яўляецца ідэя аб тым, што ціці маюць нейкае эстэтычную нейкую прыгажосць, там, сэнс, па-за тым, што ціці, блядь, гэта орган, другасны палавы прызнак жанчыны дзетароднай, то вы проста кукіч левак, які не разумее, як працуе гэты свет, як працуе, у прынцыпе, прырода, у тым ліку чалавечая. Ну і, адпаведна, людзі, якія прадукуюць такі контент на сваім матэрыяле, на матэрыяле свайго цела, яны даюць сігналы. Ведаеце, у мяне ёсць такі сябра, ён сфармуляваў калісьці прынцып вітрыны, што чалавек выстаўляе на паказ. Гэта проста тое, што ён прадае, груба кажучы. То бок кожны з нас, ён проста вядзе сацыяльнае жыццё для таго, каб, груба кажучы, прадаваць іншым людзям свае найлепшыя якасці. І чалавек, які выстаўляе на сваю вітрыну выключна голую задніцу і кніжку з голай задніцай, дзе ён развядае, дарэчы, не ведаю нават пра што гэтая кніжка, пра што б не была. Нахуя вам слухаць рагатку, ёпта. Ну, реально, ну, як беларусяна сказаў, мало вам кніжак ад толковых людзей, тым больш яна яшчэ і па-расейску, блядь. Каму гэта можа быць цікава-то, ёб вашу мать. Гэта, ну, адбываецца рэалізацыя прынцыпу вітрыны на ўзроўні, ну, вось літаральна на ўзроўні таго, што кніжка гэтая будзе стаяць на палічцы ў краме, і ў руку яе возьме чалавек, які вось раніцай забыў падрачыць. Або учора вечарам забыў падрачыць, яму вось прывабіла ягоную увагу ціцька. А далей-то там як бы і не важна, што там унутры. Можна і перадзёрнуць. Вось. Карацей, кажучы, неяк так. Ну и что ты скажешь свою оборону про кут? Ты все зразумел? Ты будешь, что, блядь, бронить, блядь. Що ж, блядь, я апынуўся сярод двух інцэлаў, блядь, што мне яшчэ тут дадаваць? Не, можешь маму прымай на твар, прымай на твар. Сядзяць, размаўляюць пра сям'ю, пра малаф'ю, пра дзевак. Дзе вашы жонкі? Так вось мы размаўлялі не толькі пра сям'ю. Жаночае цяпло ты трымаў калісьці ў жыцці? Не просто пра сям'ю, а пра цнатлівасці і каштоўнасць цнатлівасці. Моя одна дзяўчына ў правай кішэні, другая ў левай. Да. У мяне на стале. Калі без жартаў, я з пазіцыі больш згодны, але, напрыклад, наконт, што няма эстэтычнага нічога, но... Не, я не сказаў, што няма эстэтычнага, я сказаў, што ўсё эстэтычнае, яно звязанае проста, яно тлумачыцца праз сексуальнае. Просто... Ну, а што маецца на ўвазе пад сексуальным? Бо я падумаў, калі, можна сабе спакойна ўявіць мужскую прыгажосць эстэтыкі. І там таксама сексуальна абавязкова будзе. Пачакай, як ты сабе ўяўляеш мужчынскую прыгажосць эстэтыкі? Вось мне хацелася б падрабязней на гэта. Асабіста я ўяўляю проста праз, калі чалавек выглядае здаровым, то, значыць, гэта прыгожа ўсё. Ну, здаровым, то бок, яго развітае цела... Ты б даў здаровым, вось, беларусіяне, напрыклад. Нет. Не, чаму? Ну, няхай папросіць спачатку. Ярослав, 20 даляраў, гэта $20.
Ну так. Просто я не ўпэўнены, што оно, ну, ты што маецца на ўвазе пад сексуальнасцю? Гэта абавязкова толькі, што ты павінен глядзець на гэта як на патэнцыйны аб'ект для еблі? Так, Так? Я не ўпэўнены. я Што гэта ўпэўнены. працуе ва ўсіх 100%. Ва ўсіх 100%. Ну, калі ў цябе піська стаіць, то гэта працуе менавіта так. Ахуенно. Не бачу нічога смешнага. Падсумаванне такое, калі вы пазнаёміліся з дзяўчынай, заходзіце ў Instagram, і там вось такія фоткі, блядь, як у рагаткі, не дай бог, это просто пиздец. И вы адразу разумеете, что не дай бог вам, блядь, разглядать гэта як для серьезных неких стасункаў. Максимум гэта можно, блядь, выебать. Калі вы, не дай бог, будете с такими стасавацца, ведайте, что яна заўсёды, вось яна сустрэнецца з альфачамі сапраўднымі, напрыклад, з маргінезам ці правым кутом, даведаецца, колькі іх подписчиков, и она, блядь, будзе ў туалете ім смактаць хуй. Разумеете? А вы нават не даведаетесь про это. Яны еще на видео это будет сдымать и сябрам рассылать. Это 100%, блядь, процентная информация. При этом треба иметь на увазе, что наоборот не заўсёды працуе. Калі у жанчыны нема таких фотографий, а только, не знаю, с библиотеки, ці там, не знаю, с церквы, это еще не факт, что она нормальная. Яна може маскироваться, бо треба памятать, блядь, яны такие, ну, як и все люди с мозгами, яны намагаются зачепить сапраўдных альфаў. Мужчыны таксама. Вось, але калі вось такія фотографії, ну это, блядь, просто абсолютный маячок. І люди, вось мужчыны, якія сабе таких беруць для сур'ёзных стасункаў, з імі, блядь, ходзяць, труцца, там, публічна, ну, тым больш, блядь, у некаторых реально, блядь, насурёючых эскортницы, там, ну, эскортницы, это онлифаншицы, блядь, некие типа модели, блядь. Это просто пиздец. Ну, я не знаю, наколькі трэба себя не поважать, ставиться до себя як до дерьма, блядь, каб с такими еще, ну, по житті рухаться. Я такого не разумею. Зовите меня, блядь, ханжой, хуйжой. Ну, блядь, в моей голове это не вкладывается. Назовите меня хоть литовским поносом. Я буду стоять на своим. Так. Я уже сустракаўся з падобным меркаваннем. Праблема, на мае разважанні, праблема крыху ў іншай плоскасці. Давай. 70 гадоў існавання камуністычнай дзяржавы, існавання дзяржавы, якая рухаецца наперад з самай прагрэсіўнай сістэмы ў свеце, яно не знікае бясследна. У нас зараз стасункавы быт не толькі на прасторы пастсаўковай, а ўвогуле ў свеце. Стасункавы быт, ён перавернуты з ног на голову. Гэта нармальна, калі жанчына выстаўляе сябе з, як гэта казаць, ну, ці попы гэта новая рэч, но штосьці падобнага існавала ўсё чалавечае жыццё. Но але не існавала такога, што калі жанчына апынаецца ў стасунках, яна, сука, працягвае гэта, блядь, рабіць. Вось такога не было ніколі. Не было такога, што мужчына, які хоча сябе дзеўку, ён паводзіць сябе як жанчына. То бок не толькі, што, як гэта казаць, як жанападобна, не, а што ён можа патрабаваць, каб жанчына ішла на працу, што яна павінна там нешта як гэта казаць, уносіць у бюджэт нейкую сваю, такога не было, блядь. Пачакай, а прычым тут цічкі ў Інстаграме? Не, цічкі да таго, што гэта ўсё адзіна вось... Гэта ўсё сімптомы, ўсё адзіна вось гэтай хваробы. Што у нас ва ўсім свеце неправільна зараз збудаваны стасункавы быт. Людзі сябе праводзяць, блядь, неправільна з-за таго, што праводзяць сябе неправільна у стасункавым пляне. Іхнія стасункі выглядаюць як так, як яны выглядаюць, і мы маем, што маем. Вось у чым поінт. Слухай, ну ты реально думаешь, что калі
дзяўчына там не ведаю некалькі год запар посціць свае фоткі ледзь ну, там не з галізной і смокч там прымае Я вас сперму там пакінуў на туалеце. хвіліну. І ты там пачынаеш з яе стасункі і яна такая резка хоп змянілася і уже она все не такая стала. Ну ты верыш, что такое такі варыянт магчымы? Я не кажу про такі варыянт. Я кажу, што раней было такое, што жанчына, якая хоча быць у стасунках, яна дасылала ў грамадства сігналы. І ў розных культурах гэтыя сігналы выглядалі по-рознаму. Но такім чынам ты як вся сутнасць гэтых сігналаў сводзілася да таго, што ты глядзіш на жанчыну, адразу бачыш, што жанчына хоча цябе чымсьці прывабіць да сябе. А значыць, ну не толькі себе, а просто ўсіх, тих, хто не глядзе, а значыць, што яна готова да стасункаў. Значыць, калі ты хочаш быць ёй у стасунках, ты значыць значыць, у цябе ёсць варыянт як гэта казаць, ну, спрабаваць яе дасягнуць. А зараз, блядь, гэта не так. Зараз жанчыны гэта робяць нават просто каб таму, што яна можа гэта рабіць. Ёй нават не трэба, як пачакай, як все вось гэтат такія макіяжы, полуголыя адзенні, яны на сябе апранаюць сябе ў гэта і кажуць, што я гэта раблю толькі каб адчуваць сябе, да, для сябе, каб адчуваць сябе упэўненай. Ну, блядь. Да, гэта можа быць і так. Пачакай, все пиздяць, гэта ты, што ў чалавека ў галаве ты ніколі не верыфіцыруеш. Размова не ў гэтым, размова ў тым, што раней падобнага не было. Раней падобныя мовы, яны бы самі ўнутры самого грамадства асуджаліся. Што ты альбо шукаеш, такім чынам шукаеш табе хлопца, і гэта нармальна. Калі дзеўка хоча быць, знайсці хлопца, она пачынае штосьці для гэтага рабіць, каб хлопец яе заўважыў. Так было ўсю чалавечую гісторыю, акрамя апошняга часу. А апошні час гэта адбываецца не так. І гэта тое, да чаго я ведаю, што ў нас свет перавернуты з ног да галавы. Што наконт жанчын, што наконт мужчын. Всё, блядь, няправільна. Няправільныя людзі атрымоўваюць, блядь, неправільныя стасункі. І ўсё, і ляціць пізду. Ну, я хочу подкрэсліць, што неправільна гэта ў якім кантэксце. Не просто неправільна, таму што там праваму куту гэта не падабаецца, мне гэта не падабаецца, хаця гэта так, нам гэта не падабаецца. Праблема заключаецца ў тым, што людзі пачынаюць забываць, што такое сям'я і што такое грамадства. І што грамадства, яно складаецца з сем'яў. І што сапраўды паспяховае і свабоднае грамадства можа ўзнікаць толькі на паспяховых і здаровых сем'ях. А адпаведна, калі атрымліваецца сям'я дэструктыўная, а яна менавіта што дэструктыўная, людзі ставяцца да свайго цела не як да нейкай цытадэлі, як да прасторы інтымнасці, якая прызначаная толькі для сямейных стасункаў, а як проста такое. Ведаеце, у пэўным сэнсе насамрэч я не бачу вялікай розніцы паміж тым, што людзі аддаюць сваіх дзяцей у дзяржаўную школу, і тым, што людзі выстаўляюць на паказ свае ціцяндры. Таму што ў сутнасці гэта адзін і той жа працэс. Ты пазбаўляеш інтымнасці працэс, які ўсю гістарычную увесь гістарычны час адбываўся ў рамках сям'і. Што выхаванне дзяцей, што сексуальныя стасункі паміж мужчынай і ягонай жанчынай, што, скажам, усялякія канфлікты ўнутры сям'і. Колькі трэдаў у рамках цюцеру прысвечаныя, блядь, таму, што людзі замест таго, каб абмяркоўваць пытанні паміж сабой, пачынаюць выносіць іх на усеагульны агляд. Потым да гэтага далучаюцца яшчэ абсалютна чужыя людзі для таго, каб вынесці нейкі вердыкт, блядь, потому што вось гэты канкрэтны уебан паступіў як канкрэтны уебан. Просто гэта, дарэчы, вось хто яшчэ шукае сабе жанчыну, якія яшчэ рэдфлэгі для вас могуць быць карысныя, апасайцеся жанчын, якія, блядь, займаюцца такой хуйнёй, якія выстаўляюць у Твіттер усё, што, напрыклад, яны прыйшлі там на якую-небудзь свіданку і пачалі, блядь, пісаць у Твіттер свае ўражанні ад гэтай свіданкі. Гэта проста адразу нахуй. Гэта, ёпта,
Гэта жанчына, якая будзе вас страхаць ментальна замест Ну, это просто Реально. бюджет, да. Это увага, гулять нейкая. Страшаць вас ментальна гэта біялагічная праграма жанчыны. не, Яны эвалюцыянировали так, не зусім. каб трахаць самцам галаву. Ну, мне падабаецца гэтая тэорыя, што Ну а на чым гэтая тэорыя это заснаваная? ну, заснавана на тым, што кожны час мужчына можа пачаць разважаць лагічна. Навошта яму вось гэтая хуйня каля яго, калі ён можа пайсці нармальна з пацанамі мамонта лупіць. І тут пачынаюцца эмацыйныя качэлі. Пачакай, якіх, а гэта якім цябе чынам адно атрымаецца, замяшчае другое? Ты з пацанамі маманту будзеш трахаць ці што? Я не разумею. Не-не-не, ты быць разам з жанчынай. Ты калі хочаш трахаць жанчыну, ты павінен быць каля яе. А потым ты такі, ну я ўжо яе патрахаў. Мне ўжо не хочацца, мне ўжо трэба з дзецюкамі пайсці да до мамонта. А, блядь, нет, не пойдешь. Я тебе зараз зраблю эмоцыйныя качэлі, будешь кататься. Будет тебе весело. Ты все охуела, мразь, блядь. Ну, типа, уйди, глядзі, колькім табе праблем. Чакай, гэта тлумачыцца праз тое, што жанчына, літаральна, вось там пачынаючы, што гэтаму ёсць нейкае адраджэнне ў культуры, што пастаянна робіць робіць нервы свайму мужу, і сканчаючы, што атрута гэта зброя жанчын. Таму што яна ўсё, як гэта называецца, коэвалюцыя, калі вось яна эвалюцыянировала разам з мужчынай, і гэта яе праграма паводзін, што она павінна пастаянна каб самец ей не выпіздзіў, пастаянна эмацыйна даўбіць галаву самцу. Бо сама без самца яна выжыць не можа, а калі не можа, ёй трэба шукаць варыянты, каб застацца каля самца. І гэта адна з праграм паводзін, якія яны выкарыстоўваюць. Ну так, это одна з праграм. Калі яна эмацыянальная рэя, то я якраз і выпіздзіць праз гэты арэлі эмацыйныя. Хіба не? Глядзі, ну вось ты чуў пра вось гэту з'яву, што яна піліць мазгі? Жана пастаянна піліць мужа. Чуў пра гэту з'яву? Жона. З кожнай дзіркі я пра гэта чую. Ну а калі ты гэта чуеш, то значыць гэта з'ява все, вось колькі год існуе чалавек, гэта з'ява працягваецца. Она працуе. Ну, літаральна. Да, мы не тое, каб шмат год існуем на гэтай зямлі, таму я не думаю, што гэта рэпрэзентатыўна. Не, ну просто гэта тое, што ты назваў, гэта сапраўды такая стратэгія. Просто мне здаецца, яна будзе дзейнічаць у рамках нізкага і там максімум сярэдняга IQ. Любы разумны мужик зразумее, што нахуй яму такая жонка не патрэбная, просто выкіне яе з гэтага, блядь, забрыву нахуй, кіне просто ў крокодила. Глядзі, з аднаго боку так, з іншага боку у нас ёсць таксама прыклады, дзе мужчына просто кажа, нормально, ладная жанчына, але, блядь, чагосьці не хапае. Блядь, штосьці не так, я не ведаю, душа не ляжыць. Таму што гэта, коэвалюцыя сумесная, наша адбывалася таксама, што мужчыны, якія не маглі вытрымаць гэтай хуйні ад жанчыны, яны забівалі і не пакідалі нармальна, свае гены не распаўсюджвалі. А іх, праз агульных сваіх дзяцей з такімі жанчынамі. А тыя, што распаўсюджвалі, у іх ужо была таксама прыстасаванасць да падобнага, як дзве дэталі пазла, каб адна падыходзіла да другой. Ну так, то бок тупыя мужыкі знаходзяць сабе тупых жанчын. Да не тупыя, што значыць тупыя?
Что значит тупые? Ты лічыш, что я упэўнены, блядь, вось біць у грок ёсць гэтат за гісторыю чыста у нас ёсць по-любому прыклады нейкіх забяспечаных мужчын, якія мелі высокія пасады, блядь, что ну у іх быў вось такая асабістасць характара, асаблівасць характара. Не, ну просто Так, калі на статыстыку багатых. паглядзець, то мы бачым, што людзі спалучаюцца у значнай ступені просто на аснове іхняга паказчыку інтэлекту. Гэта уверен, вельмі что это добры делается. прадказальнік. Чому люди з високими Гэта праўда. Гэта праўда, што калі статыстычныя дадзеныя нам паказваюць, што самы такі агульны параметр, які ёсць паміж мужам і жонкай, гэта іх агульны ўзровень інтэлекта. Не агульныя цікаўленасці, не агульнае паходжанне, не агульная там праца, кар'ера. Так, гэта ўзровень інтэлекта на першым месцы. Я пукнув. Мы пачулі, так. Вяртаючыся ўсё ж такі да тэмы, якая вось нібыта напрошваецца людзям, якія толькі заходзяць на трансляцыю. Дарэчы, хто яшчэ не паставіў падабайкі, ставім і шэрым стрым. Вось спасылачкі на донаты ў апісаннях. Вельмі было б прыемна. Пакуль што ніводнага сёння не было. Правы кот, што ты думаеш пра вызваленне палітвязняў сённяшняе? Ну, добра, блядь. Што яшчэ думаць? Окей, я тады па-іншаму пытанне задам. Што ты думаеш пра гэта ў кантэксце зняцця санкцыяў? Таксама добра. Няхай, а якія санкцыі знялі? З Беларусь-Калію. Ну, няхай. Окей, А тут шо, таксама тут трэба, зразумела, таму што ў нас з табой больш-менш такая падобная пазіцыя па санкцыях, у адрозненне ад беларусіяны. А вось... Разумееш, у мяне у мяне был падкаст з камендантам легендай беларускага лібертарыянству, і мы з ім таксама размаўлялі пра санкцыі. І у яго ўсё ж такі быў поінт, што ну просто мой поінт тым, што санкцыі, блядь, не працуюць. Агульныя санкцыі не дасягаюць таго, на што яны направлены. Але ў яго поінт быў іншы, ён ну, з аргументамі. Ён казаў, што не. Что ускладнение стварэнне эканамічных межаў яно ўсё ж таки успрымае таго, што яно пастаўляе, што весь гэты на Расіі паралельны імпорт, спроба абыходзіць, яно ўсё роўна падтачвае расійскую эканоміку і ускладняе, каб Расія прасоўвала свае ну, як гэта казаць, ну, прамысловасць вайсковую. Ну, гэта літаральна тэйкі беларусіяны наконт санкцыяў. Беларусь гэта такая краіна, з дапамогай якой Расія абыходзіць санкцыі, якія на яе накладзеныя. Адпаведна, трэба накласці сіметрычныя санкцыі на Беларусь, каб гэтага не адбывалася. Я памятаю, штосьці такое ад беларусіяны. Я, по-моему, альбо пісаў, альбо казаў, што дзіўна такое адчуваць ад беларускага нацыяналіста, бо Так. Не, ну, в сэнсе, што гэта ж у выніку... Пачакай, гэта ў выніку пагаршае жыццё ў першую чаргу каму? Людзям на Беларусі, ну, типа, блядь, мне бы не хацелася. Ты просто нацыяналіст. Ярослав нацыяналісту рознь, там можна казаць, што я яшчэ і нацыяналісту хуй смактаў, і той яго прэзідэнтам зрабіў. Да. Піцерскія гісторыі. Можна таксама казаць, што я лібертарыянец, таму я за тое, каб не існавала всеякіх эканамічных межаў. Але справа ў тым, што я беларус, і чым больш можна гэта просто тлумачыць рацыянальна, што чым больш будзе негатыва вылівацца на беларусаў, тым больш аддачай гэта і закране мяне.
на беларусаў у Беларусі, тым больш гэта аддача, закрані мяне, таму я просто не заінтарэсаваны ў гэтым. Пачакай, ну ладно, не будзем зараз пра беларусаў у Беларусі. Гэта, на мой погляд, працуе і нават калі мы і пра іміграцыю размаўляем. Вось. Значыць, так, пра што мы, ў прынцыпе, пра санкцыі, пра вызваленне палітвязняў і зняцце санкцый. Так, таму што, ну, у прынцыпе, можам гэта зараз не абмяркоўваць, таму што ўжо 1000 разоў на гэты конт размаўлялі. Пра Пальчыса. Ты вось Пальчыса калі-небудзь глядзеў, у прынцыпе? Канешне, так. Мабыць, ты мне зможаш распавесці, а ў чым заключаецца феномен Пальчыса, таму што я пакуль што не ўдупляю. Альбо, магчыма, я ўдупляю, проста я меў нейкія завышаныя чаканні ад яго. Аб якім феномене размова? Ну, глядзі, мне пастаянна патрапляецца на вочы такога роду рыторыка, вось скажам, як на канале Беларусіяны, што галоўны зубар у беларускім медыа гэта Пальчыс. І што вось выходзіць зараз наш зубар, пакажа ўсім, як трэба рабіць медыйку і што такое сапраўдная правая ідэя. У мяне ўзнікае пытанне, што калісьці такога сказаў або зрабіў Пальчыс, што пра яго настолькі моцныя міты ходзяць. Прычым гэта не толькі беларусіяны, гэта там у нас у канфе шмат хто мае такое меркаванне. Проста гэта не публічныя людзі, я не хачу пра іх казаць, але я перыядычна сутыкаюся ў сваім найбліжэйшым коле з меркаваннем, што Пальчыс гэта сапраўды фігура, велічыня, якая можа затміць сабой усіх тых палізняволеных, якія ўжо выйшлі, якія ўжо паспелі абасрацца многія. Ведаеш, я ў цалым згодны з падобным уяўленнем, але складана патлумачыць, адкуль гэтаму растуць ногі, бо апошняя ягоная ён актывіў 6 год таму. Яго ж затрымалі яшчэ да жніўня, яшчэ да выбараў яго, яшчэ да лета яго затрымалі, загадзя, зусім загадзя. Ён актывіў больш за 6 год таму. Я памятаю, што не да лета. Я сёння глядзеў 2 ягоныя інтэрв'ю са Светавым, і другое яно было ў чэрвені 20-го. То бок гэта пасля ўжо павінна было адбыцца. Калі ты не кажаш пра ягоныя папярэднія адсеткі. Не, я пра вось ту апошнюю, з якой ён выйшаў. Значыць, я гэтат. Я дакладна, я памятаю, што яго да выбараў затрымалі. Вось гэта гэтат. І справа ў тым, што я шмат ягоных артыкулаў чытаў на 1863X или X1863, вось гэта ягоны сайт. І мне складана табе вось зараз прывесці прыклад, у чым ён быў такі вось прям правы, але агульна, так вось эмацыйна зараз засталася эмацыйнае ўражанне, памяць аб эмацыйным ўражанні аб ім, што ён стаяў на такіх нармальных правых каштоўнасцях. Свабодны рынок, свабода слова, каб зброя была, каб без всякіх АБВГД людзей. Што яны могуць існаваць, але каб не без перагібаў. Што ён не быў занадта рэлігійны, як хто бараніў Курапаты, як северынец. Вось, не, Северынец? Беларуская хрысціянская дэмакратія. Рубанович. А другие яшчэ... Дашкевіч? Дашкі, да, значит, Дашкевіч яшчэ. Што ён вось такі умерана не радыкальна хрысціянскі, не радыкальна кансерватарскі, але толковы правы, но не змагу табе нармальных прыкладаў. Я памятаю, з ім вельмі смешная гісторыя. Я, по-моему, табе расказваў першы, але раней расказвалі, зараз, як чалавек выйшаў, як яму трэба свою медыйку, там, не ведаю, павяртаць, прасоўваць, то я ўзгадваць не буду.
Я потом не публічна тобі розповідав. Мне Там я зусім сёння калі такі- глядзеў інтэрв'ю Светова другое, мне спадабаўся жарт Пальчыса пра тое, што ну спачатку ён сказаў, што можна карацей Егора Пагрома забіць дронам, як амерыканцы гэта зрабілі б даўно, калі б чулі падобныя тэйкі наконт сваёй гісторыі ад якога-небудзь замежнага грамадзяніна. Вось Светаў пачаў возбухаць на гэтую тэму і Пальчыс такі кажа: ну ладно, дрон гэта я сапраўды нешта ахуеў ужо, там спатрэбіцца 2 прынамсі. Я накую Светаў возбухаў, што што ён просто як балабол, як журналіст, ён не варты таго, каб яго было, ну, ён не можа быць мішенем, бо ён як грамадзянскі. Ну тыпу. Да. Ну я Ну, вельмі на жаль, спадзяюся. або на шчасце Егор Пагром сам ліквідаваўся. Там дрон, мабыць, там дрон прыляцеў, яму какаіна, блядь, нахуярыў з Я сам кіслатой. рашыў, Так. сам рашыў, што ён дрон цяпер. Так, гэта ведаеце, як у Не, фільме, не, як у так. фільме Нолана, караці, там трэба было яму ў галаву запіхнуць ідэю аб тым, што скінуцца, блядь, з балкону, я не ведаю, якога там 5-го паверху, каб размазацца па зямлі, блядь, па ўсёй, нахуй, на якой там на Тверской вуліцы жыў перад рэстаранам Арменія, гэта во, заебум. Пачатак, да, там жа ж ён жа ж тады ад'язджаў кудысь, і там былі заўважныя людзі вось гэтымі самымі валізкамі, дзе ў іх вось гэтая сістэма, дзе яны ўсыпляюць і пранікаюць у сон, просто што ходзяць чуткі аб тым, што за сон яны яму внушылі. Ты чуў? Ну гэта такая крыху сакрэтная інфармацыя. Не вельмі ходзіць па інтэрнэце, яны яму внушылі, што хутка сапраўды адбудзецца яго мара, здзейсніцца ягоная мара, і Расія пачне захопліваць Украіну. І пачнецца вайна, і будзе ўсё, і будзе Кіл за 3 дні. Але Егора Пагрома мабілізуюць у якасці снарада ФАП-500, і адбудзецца гэты сход, і ён упадзе на Белгарад. Так. І ён, блядь, вось гэта ўбачыў, вырашыў гэта прадатварціць. А я наадварот думаю, што ён адчуў сябе менавіта гэтым снарадам і вырашыў проста, так бы мовіць, імгненна выканаць загад. Яму проста Пуцін жа прысніўся ў гэты момант. Ён сказаў яму: Егор, ты снарад, ты ракета, гэта паветра, зямля, ты павінен выканаць сваё прадназначэнне. Зямля ён. Ну, дарэчы, так, гэта ж зямля атрымліваецца, таму што, ну, балкон гэта ж таксама зямля, правільна? Зямля і зямля, асфальт. Просто што ён там запуск стацыянарны, ну, так можна лічыць. Так, гэта ведаеш, гэта нават не ракета, гэта такая катапульта старажытная, она просто за стенку каб закінуць. А гэтат беларусіян тут яшчэ? А я тут. Все, скоро. А дадай что-небудзь. Дарэчы, у чаце піша Міраслаў, але чамусьці Міраслаў не заходзіць у канфу. Што гэта робіцца? Я просто зараз падыход на грудь рабіў. Карацей, як я сказал, ну, про Пальчыца уже выказался, а про этого, про Пагрома, конечно, шкода, вось што ён, ведаеце, не дажыве до перамогі наш славнай. И сустренется с нашим дроном, мясистым, кровянистым. Просто мне кажется, можно было запустить дрон с нашей балтской спермой, мне кажется, на его. Чтобы он бы помер был, гаунил, мочи, и ось, ну, разумеете, да? И балтской спермой. Почакай, але гэта ж так и адбылося. Не, ну там, по-моему, было только первые 2 субстанции. Что там было? Только 2 первые субстанции. Без балтского субстрату, разумеешь? Без балтскага. Ну так, но ён же не любіў балтаў. Адкуль там балтская субстанцыя ўзялася? Вось украінская, гэта так.
Всегда обоє. Так само з нашого великого князства Зубри. Ну так. Само Литвины. Нашого ти маєш на увазі литовського, правильно? Ну, конечно. Лісвінська. Гляди, блядь, бо тобі потім я ще этот ВНЖ отрамовлювати. Да. Ну, все, пора мне ехать на СВО. С нарадом. А, не так давно наш агульны знаёмы, про якого, ну, не ведаеш, но адмін, ладно, не буду казаць нічога. Карацей кажучы, колькі пасобе у Літве ты атрымоўваеш? Атрымоўліваў тады яшчэ 1000? Ну, Ці это мне прыснілася? Гляди, оно, в принципе, залежит от твоего заробку. Первые 3 месяца я отрымливал по 1000, так. Потом, кожные 3 месяца у тебя снижается вот эта колькость грошей. Ну и вот. Потом 900, потом 800, потом 700 и, по-моему, потом все. Ага. Важная інфа. І таке може так само, думая про перебратство Литву. Мы, до речі, мерковали так само, что больше же стало немагчыма, что там повсюду где, ну, белые негры, поляки мають слова. Вот, и как бы життя не дают. Я не ведаю, мне казалі, што гэта тыпа можна рабіць, но наколькі я ведаю, што краіна першую, якую ты як гэта казаць, у еўразвяз, праз якую ты патрапіў, значыць толькі там ты можаш быць уцекачом. І што больш ніякіх там салодкі французскі гэта мігрантик, як ён называецца, пособие, солодкое французское пособие, оно тебе не светить, калі ты заехал праз Польшу. 100%. Коли ты думаешь на утекатство подаваться, так без проблем. А, чекай, ты про утекатское пособие пытал? Ну, типа, да. Ну, а тебе якое? Ай, блядь, так я по беспростовью тебе отказывал. Не, утекатская, да, там лежит. Там так само различивается по твоей особистой ситуации. Коли ты реально тому нищий бомж за брак, то тебе могут трохи больше накинуть. А я, як середнячок, отримав з тобою 700 одноразова виплата і потім по 300 євро щомісяць. То там ще не допомагають з оренди квартири. Частково покривають. Ось. Ну, які курси можуть тобі так само оплатити. Ну, принаймні по литовській мові. Я, до речі, зараз пра вось гэтае ўсе пасобе, блядь, дзяржаўную всякую хуйню, я згадаў, як калісьці хтось у чаце, ну, калі быў у Мангенеза в папярэднія разы, хтось сказаў, а так здзіўлёна, типа, а з чаго вы вырашылі, што зараз больш законаў і рэгуляцый, чым было 100 год таму? І пасля вось, ну, тады з Мангенезам мы пасябаліся з гэтага, а потым, блядь, выходзіць навіна, што ў Беларусі зараз трэба, сука, рэгістрировать жывёліну ў сваёй кватэры. Хуйня, блядь, ракёная. І калі не будзеш гэтага рабіць, тебе штрафаваць будуць. Да, 100 год таму таксама, блядь, все было яшчэ больш, як зараз, нахуй. Рэгістрировать, блядь, кожнага кота, кожнага собака. Я звычайна прыводжу прыклад з выхаваннем дзяцей. Ён мне падаецца больш красамоўным, хаця потым я ўзгадваю, што, блядь, былі некаторыя арыстакратычныя рэжымы, якія заграбалі там дзяцей сялянскіх у армію. Гэта таксама можа разніцца. Але, ну, гэта проста мой баяс як чалавека з усходняй Еўропы. Так. Ну, тебе арыстакраты у гэту армію забралі? У дзяцінстве? Не. У мяне, ў прынцыпе, немцы нарадзілі, а потым мяне ў іх скралі. Вось. І прывезлі ў Беларусь. Да. Было такое. Як там казалі, калі Ева пряла, а Адам пахал, где-то ты быў шляхціч.
Этот... Песня Гайера, да. Не, ладно, я так не наиграю. Где где солодкие донатики Маргинезу? Вось і я не магу уцяміць. Давайте, мабыць, чат пачытаем, каб людзі мелі больш матывацыі туды пісаць. Так, Давай. пытаюць, якія ў цябе рэлігійныя погляды? У мяне рэлігійныя погляды этнічныя. Так, пишуць, Пазняк на сваіх выступах кажа, што трэба жыць, захоўваць сябе як беларусаў і чакаць, калі Лука адкінецца. Ну, часткова я з гэтым згодны. Просто, пытанне ў тым, што крыецца пад словазлучэннем захоўваць сябе. У нас могуць быць розныя погляды на то, як гэта павінна выглядаць. То бок, на мой погляд, захоўваць сябе гэта... Не, секундачку. На мой погляд, захоўваць сябе гэта выехаць за мяжу і там недзе ў вёсцы польскай будаваць сваю беларускую камуну недзе на Падляшшы. Вось, з пункту гледжання Пазняка гэта хутчэй за ўсё, скажем, там вось стварэнне нейкіх культурных ініцыятываў крынжовых, там распаўсюд беларушчыны на каналах на 2 падпісчыкі. То бок пытанне ў сродках. То бок зноў ж такі усе згодныя з тым, што нам патрэбна незалежная вольная краіна. Адрозненні ўзнікаюць вось і спрэчкі на момант, калі мы спрабуем вырашыць, што рабіць-то, ёпта. Пункту гледжання Пазняка гэта вызначае, што дзе бы ты не быў, пратрымайся дастаткова доўга і памятаеш, ты беларус. А калі па магчымасці яшчэ і дзяцей нарабі і ім патлумач, што яны нармальныя беларусы. Я просто не лічу, што, напрыклад, унутры краіны гэта магчымы сцэнар у прынцыпе. Ты не можаш сваім дзецям патлумачыць. Ён складаны, але немагчымы. Ты не можаш ніхуя сваім дзецям патлумачыць, таму што дзеці, яны на то і дзеці, што ўсё, што ты ім піздзіш, вось там пра тое, як краіна збудаваная, яны потым ходзяць і распаўсюджваюць гэта сярод сваіх аднагодак і там сярод настаўнікаў. А ты не можаш не аддаць сваё дзіцяці ў школу. У Беларусі няма проста такога тыпу навучання, як хатняе. Ты абавязаны аддаць сваё дзіцяці ў школу. Дзіцяці прыходзіць у школу і аўтаматычна пра цябе ў гэтай школе даведваюцца, што ты жмігар. І да цябе прыходзяць службы сацыяльнай апекі і, забіраюць твоё дзіцяці. Я не ўпэўнены, што оно зараз ёсць, але што я дакладна ўпэўнены, дзяржава по-любому на гэта намагаецца, каб дзеці закладвалі бацькоў і каб выкарыстоўваць супраць іх нейкі беларускі аналог ювенальнай юстыцыі. Но хатняе навучанне ў Беларусі існуе толькі па медыцынскіх паказаннях. Так, то бок не існуе. Так крыч, конечно. Калі ў цябе ёсць сувязі, калі ты можаш даць на лад. Што не менш нават такой формы, няма. Там форма такая, Нямецчына гэта таксама таталітарная залупа. Мы ж зараз размаўляем усё ж такі пра пытанне там выжывання народу, не тое, каб Нямецчына рухаецца ў накірунку выжывання свайго народу. Давайте будзем памятаць. Яны рухаюцца, каб немцаў не было. Я штосьці яшчэ хацеў сказаць. Я хацеў дадаць, што не абавязкова менавіта працаваць на тое, каб дзеці закладалі сваіх бацькоў. Дзеці могуць проста прапіздзецца, таму што яны не разумеюць яшчэ на гэтым этапе сур'ёзнасць тых словаў, якія яны сябе вылучаюць. А людзі, які іх атачаюць, асабліва настаўнікі, якіх працай з'яўляецца проста псаваць людзям жыццё і засіраць мазгі маладому пакаленню, яны на гэта звяртаюць пільную увагу і проста
тэрмінова звярнуцца ў органы сацыяльнай апекі. Вядома, калі гэта настаўнікі з душой, з нацыянальнай свядомасцю, яны могуць проста паглядзець на гэта скрозь пальцы. Але ну адзін такі сустрэнецца, другі такі сустрэнецца. Рана ці позна вашае дзіцяці прабаўтаецца якой-небудзь мразе, якая ну проста зробіць усё для таго, каб у рэшце рэшт з вашай сям'і дзіцяці забралі. Таму ну просто я не уяўляю сабе, як можа працаваць нацыянальнае выхаванне ў рамках сучаснай Беларусі. Просто разумееш, яно можа працаваць у нейкім марзалюка-падобным выглядзе. Не факт. То есть такое яно ўсё роўна захоўваецца. Таму што глядзі, таму што марзалюк ён канешне займае важную пазіцыю ў беларускай дзяржаве, але ён не фармуе яе палітыкі. Рана ці позна марзулюка таксама набутыляць, блядь. Я ў гэтым не сумняюся. Блядь, паглядзім. Просто мне здаецца, што вот марзулюк гэта такі прыклад пред вачыма. У нас же ёсць усе вось гэтыя пытанні пра вы хотите быть у складзе России, вы хотите быть в Хаўрусе з Россией, вы хотите сябраваць з Россией. І там уже, блядь, не адказы. Там няма такой хуйні, што людзі не хочуць. О, кстати, там няма такой хуйні, што людзі вось цалкам выступаюць быць у складзе. Містер Бабарыканец, як вы сюды праніклі? Да. Там же ж яно ж наадварот, што людзі ўжо замацавалася такі расклад сярод людзей, што людзі цалкам выступаюць, што ну да, можа быць России там штосьці лепей, ну да, можа быць штосьці там пабагадзі, похуй, блядь, на Россию, нам падабаецца наша утульная Беларусь. Мы беларусы, нам вось каля Беларусі трэба. І вось у такіх межах, што да, наша Беларусь, чырвона-зялёная, вусатая, блядь, але яна наша. Вось у такіх, мне здаецца, ўсё ж такі варыянтах выхоўваць магчыма. Ну, а такой варыянт, ён все роўна лепей, бліжэй да чырвона-белай Беларусі, чым да бел-сіня-чырвонай. Я, дарэчы, не ўпэўнены, што ён бліжэй. Часамі фэйкавая нацыя, яна горш, чым яе адсутнасць. Вось. То бок, мы размаўляем кантэксце Пазняка. Што ён мае на ўвазе, калі кажа, блядь, захавайце сябе. Захавайце сябе беларусам, захавайце хаця бы чырвона-зялёным, чым, блядь, расейцаў. На мой погляд, калі мы кажам пра беларусаў, а не проста пра людзей, у якіх у пашпарце напісана, што яны беларусы. Нават у рашцы, блядь, ёсць больш свабоды для выхавання сваіх дзяцей беларусамі, чым у самой Беларусі. Таму што Беларусь гэта краіна, якая іранічна названая Беларусь, таму што яна спецыяльна створаная была, блядь, для генацыду карэннага насельніцтва свайго яшчэ з часоў БССР, і зараз гэта працягваецца. Просто літаральны генацыд. У рамках рашкі, блядь, нават больш ёсць магчымасці развівацца і захаваць сябе беларусамі, чым у сучаснай Беларусі. Як бы гэта, ну, зноў ж такі іранічна і супярэчліва не гучала для кагосьці. Не, блядь. Ну, просто ты можаш у рамках хатняй адукацыі, нават у, блядь, рашкаванскай сістэме, дзе-небудзь на Алтаі, блядь, выхаваць сваіх дзяцей большымі беларусамі, чым тая аглобля, якая застанецца ў краіне, якая будзе хадзіць у беларускую школу, якой засруць мазгі, і яна будзе думаць, што Беларусь гэта партызанская хуйня нейкая, блядь, з серпом і молатам. Таму, ну, хуй ведае. З іншага боку, канешне, тут яшчэ ёсць такое пытанне вайны, то бок, умоўна кажучы, вашыя дзеці, калі вы жывяце ў Расіі, рана ці позна могуць дасягнуць узроста даросласці, зрэласці і пайсці, блядь, ваяваць за Пуціна, але, ну, можна проста грамадзянства не атрымліваць. Хаця, ну, з іншага боку, Рашка гэта ж не краіна, дзе працуе закон, там могуць каго заўгодна даслаць воевать. Карацей, складанае пытанне. Таму я не тое, каб заклікаю людзей выязджаць у Рашку, я іх заклікаю выязджаць ва ўсходнюю Еўропу і ў Амерыку. Ще беларускі нацыяналіст мяркуе.
Да ён там цічу сваю цягне у мацоўні. Да я хуячу собі трипки грудины. Карацей, наконт захавання сабе по бацьку, я в ogóle, блядь, не разумею, ну, як залезці галаву дзеду. Я могу для себе вось сфармаваць звыш мэту, што мы реально можем дагрукацца зараз да людзей Беларусі, асабліва да моладзі, толькі ў інтэрнэце. Ну, трэба засяроджвацца на гэтым сегменце. Гэта нават важней за дыаспаральныя актыўнасці. Ну, дыаспаральныя так патрэбны для того, каб показваць, што мы як бы не толькі здесь там мемы постим, але яшчэ жывыя, нешта можам як бы жыцці арганізаваць, чыста для того, каб паказаць это фармальна. А так трэба нам ідейна працаваць па тым, хто там застаецца, для того, каб іх некая была крыніца інфармацыі. Як калісьці савецкія дзеці, школьнікі слухалі амерыканскае радыо, знаете, так полутаемно, для того, каб атрымліваць сапраўдную інфармацыю, сапраўдныя веды. Дзеці слухалі амерыканскае радыо? Так, советские налаживали радиоприемники для того, каб послухать, что там на «Голосе Америки» рассказывают, и что такое. Это такая, ну, распространенная байка. И мы мусим быть в этом «Голос Америки» для белорусской молоді сёння. Мы мусим показывать им альтернативный погляд на ситуацию. Вот, и это в наших силах как раз таки. Я цалком переконанный, что мы можем спокойно перебивать как минимум кашистскую, а при певних моментах навіть і росіянську пропаганду. Это нездоровая хуйня, тому что у існуючай канфігурацыі атрымліваецца, што дзеці будуць слухаць нейкіх рандомаў за мяжой больш, чым уласных бацькоў. Тому што уласныя бацькі, яны, блядь, па-першае, не тое, каб хочуць, але нават калі хочуць, не могуць перадаць гэтую інфармацыю сваім дзецям. Атрымліваем Я выберу тых, што хочуць. А? Я выберу тых, хто хочуць. Так, хуйна. Да, такі, ну, типа, чым гэта праблема, калі, блядь, у іх бацькі цалковыя дэгенераты або шлюхі, блядь, алкаголікі? Ну, тым, што пазней, блядь, яны не змогуць сфармаваць здаровае грамадства, у якім яны, як бацькі ва ўласных сем'ях, будуць мець хоць нейкі аўтарытэт. Гэта просто, ну, бясконцы ланцуг, блядь, дысфункцыянальных сем'яў. А калі ў нас дысфункцыянальныя сем'і ствараюць умоўную нацыю, то гэтая нацыя, блядь, выйдзенага гаўна не вартая, на мой погляд. Нахуя, блядь, гэта... Да не, ты не только на своих бацькоў можешь арыентавацца, типа, ну, свету гораздо цяжэй. На ўзроўні сям'і у цябе закладаецца, у прынцыпе, разуменне таго, што такое аўтарытэт, каго ў гэтым жыцці варта слухаць, каго не варта, хто пра цябе клапоціцца, хто не. Калі ты гэтыя рэчы не ўспрыняў на ўзроўні сям'і у дзяцінстве, то ты будзеш уебаным до канца жыцця у бальшыні выпадкаў. Ну, это зараз галасоўна абсолютна хуйня поўная. Ну, я тут цалкам з тобой не згоден. Ну, окей, чаму у дзяцей, у якіх бацькі няма, потым з'яўляюцца велізарныя праблемы з тым, каб стварыць сям'ю, у прынцыпе, там, знайсці жанчыну. У тых, у кого добра з бацькамі, няма праблем, напэўна, ніколі з сям'ёй. Ну, іх менш такіх праблем. Ну, чалавек, які расце без бацькі, ён вырастае абуткам, блядь. Асабліва, калі гэта хлопец. Я еще раз давай конкретно задам питання. У всіх дітей, хто расце без сім'ї, такі проблеми? Блядь, статистика, ты разумеешь, что такое статистика? Статистика, яна не працуе так, что у нас ва ўсіх выпадках гэта будзе так. Гэта ў бальшыні выпадкаў будзе так. І гэтага ўжо дастаткова, каб у нас атрымалася на выніку кал, блядь. І вось выборы тыя самыя дэмакратычныя, якія людзі захочуць праводзіць у такім грамадстве, прывядуць да выбору новага калавага прэзідэнта, блядь. Толькі ў яго будуць вусы не на твары, блядь, а на задніцы, я не ведаю, што там цалаваць каму больш спадабаецца. Абысь там будуць не вусы, а ціскі проста вісець гэтыя рагаткі. Ну, якая розніца? Статистика ахуенная па шытейке. То бок яшчэ раз, то бок ёсць людзі, так, якія, нягледзячы на тое, што іх не было бацькоў увогуле, які знаходзяць сабе жанчыну, будуюць моцную сям'ю, да? То бок часам здараецца, да, такое, што не толькі бацькі фармуюць твой светапогляд. Часам здараецца, так. Ты хочаш пабудаваць сваю стратэгію на тым, што часам здараецца.
само нічого по собі навіть мухи не їбуться самі по собі. Яны все одно під впливом чагосьці набираються від цього досвіду, це часть повністю, і потім будують гэтай сім'ї. Так ми можемо, як люди, які, принаймні думають, що розуміють, ми можемо їм допомагати в цьому формуванні. Того, як можна формувати свої сім'ї, як можна формувати свою державу, свой світопогляд. Гэта апошняе, чаго я б хацеў, каб хтосьці слухаў мяне або кагосьці, блядь, з вас у пытанні таго, як трэба будаваць сваю ўласную сям'ю. Мне здаецца, гэта занадта шмат бярэш на сябе. Мы только что с тобой, ты в лику этим займался, раили, як обирать себе дзяўчыну, например. Так я просто дурачок у інтэрнэце. Я не претендую на роль выхавання пакалення. А, блядь, а бацькі у этих дзяцей, ты думаешь, все охуенно адукаваныя люди, навуковыя даследчыкі і арыентыры для прыкладу. Лепей, чым я ва ўсялякім выпадку. Калі з тобой падзецца, тут можна далей не спрачацца. Я думаю, не тое, што я просто нейкі хуёвы чалавек, ці вы, по дэфолце у большыні людзей аўтарытэтам галоўным у іхнім жыцці з'яўляюцца іхнія бацькі. Калі гэта не так, то чалавек не зразумее, як працуе аўтарытэт у прынцыпе, і заўсёды будзе галасаваць за левацкую хуйню, таму што ён бачыць аўтарытэт у дзяржаве, а не ў іншых людзях. Чалавек, ён павінен у рамках сям'і навучыцца верыць іншым людзям, а не нейкім хуям, якіх ён пабачыў па тэлебачанні альбо пачуў па радыё «Свабода». Реально, вось по твоей позиции лепей хай яны слухаюць салковых дэгенератаў гэтых беларусаў, якія бралі Лукашэнку і былі супраць развала салка, чым умоўна нас замяжыць. Я лічу, што людзям, якія дбаюць пра сваіх дзяцей, трэба проста з краіны спярдаляць, так бы мовіць. То бок выязджаць у краіну, у якіх яны змогуць выхоўваць сваіх дзяцей. А саўкі гэта, блядь, не беларусы, калі што, па маім светапоглядзе. Калі гэта яшчэ не прагучала ў нашай дыскусіі, хай гэта прагучыць зараз. Савецкі чалавек гэта не беларус і ніколі ім не будзе. Не, это все прыгожа гучыць, разумею, но яны выйдуць і праз які час, як ты думаеш, яны размыюцца? Вось цалкам перастануць быць беларусамі. Яны што зробяць? Одно пакаленне? Праз які час, вось, на твою думку, яны размыюцца, перастануць быць беларусамі? Колькі пакаленняў на это патрэбіцца? 2, 1? Я думаю, дакладна больш спатрэбіцца пакаленняў, чым у самой Беларусі. Таму што мы ўжо зараз маем сітуацыю, у якой у нас палова насельніцтва гэта проста, блядь, глэкі нахуй, якія ад расейцаў не адрозніваюцца ні на йоту. То глядзі, у самой Беларусі яны размыюцца тэрмінова, імгненна, а за мяжой, так, паступова, часова. Ёсць за мяжой, ёсць шанец. Так. Які шанец на што? На захаванне. Вось паглядзі, была там дыяспара у Амерыцы, якая сфармавалася яшчэ, пачала фармавацца яшчэ на пачатку 20-го, а то і раней, стагоддзя. Я маю на ўвазе пачатак 20-го стагоддзя. Яна да гэтай пары існуе, там ёсць хрысціянскі дом, ці як ён называецца, у якім Пазняк пастаянна выступае, калі прыязджае туды. Вось ёсць такі варыянт. Ёсць іншыя ініцыятывы. Наогул амерыканская дыяспара беларуская, яна досыць моцная. Паглядзець на якія-небудзь іншыя прыклады дыяспары. Ёсць хуйня по тыпу Брайтон-Біч, ёсць габрэйская дыяспара, ёсць карэйская, кітайская, самыя розныя. Яны нейкім чынам прымудрыліся захавацца, а беларусы гэта, паходу, настолькі бесталковы народ, што ён, блядь, не здольны нават одно пакаленне пражыць у эміграцыі і не растварыцца. Да. Зноў ж такі, хто з нас нацыяналіст? Ты сам толькі што прызнаў, што людзі ў міграцыі яны гэтак сама асімілююцца, толькі пазней. Я стаю на пазіцыі, то мы можам уплываць і на тых, і на другіх праз медыйны ўплыў. На тых, хто ўнутры краіны, павінен быць такі прыкладны медыйны ўплыў. Выязджайце, блядь, хто можа. Ратуйце свае душы. Вось увесь медыйны ўплыў.
нахуй гэты ўплыў, людзі, якія з'едуць, яны там і застануцца з большасці сваёй. І мы просто пазбавімся... Так, і створаць беларускую дыяспору сапраўдную. Так, будуць узмацняць чужыя дзяржавы, іхнія эканомікі, А што ў іхнія гэтым культуры. такога? Што хуёва ўзмацняць амерыканскую дзяржаву, якая дазваляе табе быць свабодным беларусам на яе тэрыторыі? Апроч всего охуенно, апроч того, что это мы ослабляем Беларусь как такую. Схуяли. Ничего не отрываются на замену. Ну, потому что эти люди съезжают с Беларуси, и, соответственно, сам белорусский фонд внутри державы, и он съезжает, зменшает свой уплыв. Так я у яго і так няма ніякага ўплыву. Гэта нейкі копіум, блядь, пра тое, што нацыянальныя людзі ў Беларусі маюць нейкі ахуеўшы ўплыў. Так, коли его не... Ну, конечно, мают, принамсі на своих людей наваколля. Так, охуенно. А потым іх саджаюць, блядь, усім наваколлем. У адну цэлю, так бы мовіць, у адну камеру. Не, просто калі вы беларусы жывяце ў Беларусі, то рана ці позна вы здохнеце. І прычым гэта адбудзецца не тое, каб ад старасці. Калі вы выедзеце з Беларусі, то вы будете жыць, блядь, вечна. Не, вы не будете, але ну, вы будете жыць вечна ў тым сэнсе, што вы пакінеце нашчадкаў, якія будуць беларусамі. А калі вы ў Беларусі жывяце, то вы пакінеце нашчадкаў, якія ўжо хутчэй за ўсё будуць чыстай руснёй. Я не разумею, при таких стейках, чему у Маргинеза есть хоть некие проблемы до моей позиции по санкциях. Я абсолютно это не зрозумела, чему не закликает. Позиция по санкциях, глядзі, у чым праблема. Праблема ў тым, што ў Беларусі засталіся яшчэ беларусы, на жаль. І нам трэба іх адтуль неяк дастаць. А гэта значыць, што яны не павінны там здохнуць ад голаду, што ў іх павінна быць магчымасць атрымаць візы. Ну ты санкциями ніколи до такой ступени не збанкрутуешь. Нават, блядь, в Паўночнай Кореі такого нема. Наадварот, мы зробім, глядзі, цалкам усаштапіць мою позицию. Мы максимально пагоршым умовы беларусам, вось ну таким адукаваным, скажем, интеллигентным, для того, каб там было немагчыма знаходзіцца. І яны з'язджалі ў іншыя краіны. Не, гэта не так працуе. Гэта просто прывядзе да таго, што інтэлектуальных людзей, ну просто людзі не будуць укладацца у інтэлектуальнае жыццё ў Беларусі і будуць у Рашку ехаць. Гэта не так працуе. Там якія-небудзь ахуительныя інтэлектуалы Паўночнай Карэі, яны едуць просто ў Кітай усе. І ўсё. Так яны і так будуць Рашку ехаць, бо так прасцей. Што прасцей? У Кітай ехаць? Да не, ну, па-мойму, Паўднёвая Карэя не з США там супрацоўнічае больш. Як сказал, ехаць у Рашку прасцей, бо там няма моўнага бар'еру, там няма культурнага бар'еру. Ну, і нават, блядь, фізічнага няма, межы, ёпта, няма. Конечно, не поедуць туды. А фізычная мяжа гэта ў 21 стагоддзі нейкі ахуительны паказчык? Самалёты не лятаюць? Самалёты яны хутчэй нават за цягнікі лятаюць, я не разумею, чым праблема. Не асабліва летаюць з Беларусі. Мы, блядь, пра Карэю зараз размаўляем, наколькі я зразумеў. Калі мы пра Беларусь, то я ўжо сказаў, у Беларусі засталіся беларусы, іх трэба адтуль неяк дастаць. Санкцыі гэтаму не спрыяюць. Санкцыі спрыяюць таму, што народ шчухваецца і ўсё. Это охуительно подступково всех съебаться с краины. Блять, можа кто-нибудь... Выбачай, можа кто-нибудь выразаць гэты момант, дзе, блядь, Маргинез сказа, народ штукваецца і беларусіяна, гэта охуительно. Нет, я не разумею, чым, блядь, проблема у Маргинеза з егонымі тейкамі для гэтай позиции. Нас, блядь, так трэба Я толькі што ўжо распавёў. Трэба ебачыць гэтых ебларусаў, блядь. Беларусь нарэшце заселілася пакистанцамі, блядь, маскоўцамі. Вось тады беларуская нацыя адродзіцца, блядь, у Злучаных Штатах Амерыкі і будзем Дональду Трампу дзякаваць за это. Ахуенный план, по-моему. Ну, для швейцарский годинник. Ну так, а ў чым праблема? Я не разумею. Это полная чушь.
Хуйня, блядь, рогатки, блядь, поміж ногами. Я просто не разумею, у чым праблема, улічваючы, што ў Беларусі не будзе ніякіх зменаў пазітыўных у наступныя 100 год, як мінімум. Так, то вы, типы просто стагоддзямі змагаліся за то, каб атрымаць нейкую імітацыю дзяржавы. Мы просто, як бы, добраахвотна пакідаем нават тыя вось рэшткі, якія ў нас засталіся. Ну, вось яны стваралі для нас дзяржаву. Ну, глядзі, мы не ўдзельнічаем у расійскіх войнах. Гэта ўжо дазваляе вялікую колькасць беларусаў захаваць і потым вывесці нахуй за мяжу. Калі вы хочаце на зусім далёкую перспектыву, нейкую стратэгію, то окей, можна лічыць гэты кавалак тэрыторыі нашай зямлёй абітаванай, і што калісьці мы на гэтую зямлю вернемся. Але для пачатку трэба, блядь, з гэтай зямлі з'ебацца, таму што дзяржава, якая існуе на гэтай зямлі, яна існуе выключна для таго, каб праводзіць генацыд беларускага народу. Больше она ни до чаго не функцыянуе абсалютна. Дарэчы, по-моему, лібертарыянская пазіцыя цалкам. Лібертарыянцы з всіх краін закликаюць пакідаць сваю радзіму для того, чтобы узмацняць іншыя дзяржавы, эканомікі, нацыі. Я нагадываю, што я не нацыяналіст. Я важна, вельмі добра. Я монархіст, а гэта азначае, што я па сваіх поглядах вельмі блізка да палеалібертарыянства. Фактычна я палеалібертарыянец, просто я не веру ў дамову аб неагрэсіі, а так. Мне-то похуй, блядь, на дзяржавы там усялякія сучасныя, дэмакратычныя. Гэта я зараз пра Беларусь, калі што. Дык монархізм гэта ж не ідэалогія, гэта форма. Нават калі гэта ідэалогія, то гэта вельмі проста ідэалогія. Хаця, на мой погляд, ідэалогія сама па сабе, вось як з'ява, ідэалогія гэта мадэрновая такая рэч, прагрэсівісткая. То бок у некаторым сэнсе вось монархізм у сучасным ягоным выглядзе гэта сапраўды такая крынжовая ідэалогія, таму што ідэалогія, яна распаўсюджваецца сярод шырокай масы насельніцтва. Блядь, нахуя монархісту, у прынцыпе, задумвацца над тым, што там думае сабе шырокая маса насельніцтва. Гэта такі атрымліваецца трошкі супярэчлівы твор. Просто я не ведаю, як па-іншаму свае погляды апісаць. Все як у Тихановскі, прынцыпе. Што? Па Тихановскаму ці па Тихановскай? Па Тихановскай. Тихановскай, ну так. Тихановская, яна ж выступае за тое, каб улада перадавалася у спадчыну. І за тое, каб галасавала ў краіне 20% насельніцтва. Гэта тыповая Тихановская. Ось прямо перад вачамі бачу ягоную, ягоную, пакуль што не ягоную, ейную палітычную праграму, і там просто першыя радкі галасаваць будзе 20% насельніцтва. Якое нахуй галасаванне пры манархіі? Што это могли за долбаёбства? Ну, вось як у вялікім княстве літоўскім, напрыклад. Ці ты будзеш казаць... Это уже дэмакратыя нейкая для геяў. Ці ты скажаш, што ВКЛ гэта не монархія? Ну, прабачце, там шляхта была, і шляхецкі тытул перадаваўся ў спадчыну. Монархія, якая ўжо запэцканая вось гэтым гейскім, плебскім, демократычным складнікам. Так, это першы тейк. А другі, не абавязкова інфармаваць гояў. Не блытаеш? Дайце скончыць. По-другое, не обов'язково інформувати гоял, ну, то бок нас з вами, маргінеду у тим ліку, об тим, кому там як буде передаватися влада. Ми цілком максимум, що вони якраз таки за це виступають, щоб їхнім нащадкам передали владу. Просто, ніхто вам про це не буде казати, бо ви плебс. Ось і все. Такая Тихановская, яна што ў вайне не блытаеш монархію за арыстакратыяй. А, по-моему, гэта одно і тое ж.
То бок ну манархізм у манархія ў шырокім сэнсе гэта арыстакратыя, і яны перыядычна просто адна ў другую пераліваюцца. Там адзін перыяд гэта абсалютная нейкая монархія, потым монарх слабне і ўлада пераходзіць да арыстакратыі, але прынцып улады ён застаецца той же самы, што тытулы вось гэтыя шляхецкія арыстакратычныя яны перадаюцца ў спадчыну, што монарха гэтага абсалютнага, што арыстакраты такой сярэдняй праслойкі знаці. Іхні статус перадаецца ў спадчыну іхнім дзецям. Прынцып захоўваецца такі. То бок у сучаснасці хтосьці мог бы сказаць, што грамадзянства, у цябе ёсць грамадзянства Беларусі, Польшчы, неважна, Амерыкі, яно таксама перадаецца ў спадчыну. Гэта таксама такі тытул, які надзяляе твоё патомства выключнымі правамі. Ну, скажем, у выпадку амерыканскага грамадзянства гэта неверагодна выключныя правы, таму што ну амерыканцы яны не толькі ў сваёй дзяржаве валодаюць просто ну беспрэцэдэнтным узроўнем свабодаў, дык яшчэ ў іншых краінах яны пачуваюць сябе як гаспадары. Ну яны патрапіць могуць у большыню краінаў свету без візу. Вось і хтосьці мог бы так сказаць, але я б на гэта адказаў, што ёпта гэта эгалітарная занадта сістэма, таму што грамадзянствам валодае там ну прыкладна 99% насельніцтва краіны. Ну калі гэта не якія-небудзь спецыфічныя прыклады заходняй Еўропы, то гэта так, там ну больш 90% дакладна. То бок у параўнанні там з 27 на максімуме адсоткаў у якім-небудзь ВКЛ сярэднявечным, гэта просто ну гэта настолькі вялікая розніца, што там ну просто гэта ведаеце, нягледзячы на тое, што тут нібыта ёсць градацыя, можна сказаць там, каб галасавала не 20, а 30, 40, 50, 60, і рана ці позна мы б дайшлі до 90. Але ну нягледзячы на градацыю, тут просто ёсць два вялікія полюсы, што ў нас у адным выпадку галасуюць блядь, усе амаль што, а ў другім галасуе знаць, галасуе арыстакратыя. Вось. Дякую. Так таксама і зараз адбываецца ну, у Беларусі менавіта так пабудаваная сістэма. Не, ў Беларусі народ прагаласаваў за ебаната, і ён кіруе краінай 30 год. Не, так гэта было так на пачатку, калі вось гэты хлеб. Ну здрасце, гэта істотнае пытанне. Потым прыйшлі арыстакраты, якія вось сілай захапілі ўладу, забілі, знішчылі, як там на вражескіх касцях слёзы осені, рёв мотораў. Запиздили, реально физично знищили всех своих противников силой, навязали свою волю, як шляхта, захопили владу, и теперь только невеликая группа людей играют, кто будет наступный. Цалком себе аристократия. Не, гэта дэмакратыя. Гэта просто тыранія, якая зрабілася заканамерным вынікам дэмакратыі, заканамерным вынікам плебісцыту. Таму што плебісцыт ён заўсёды выглядае так, што нейкая арава уебанаў прыходзіць на плошчу і абірае сабе мудака, які будзе іх ебаць у задніцу, іхніх дзяцей, блядь, ебаць у задніцу наступныя некалькі пакаленняў. Гэта не вах монархіі, гэта просто заканамерна, гэта акурат аргумент за монархію, таму што монархіі яны заўсёды паўставалі як грубо кажучы улада заваёўнікаў, улада людзей, якія заваявалі свой тытул. Лукашенко ён бы ніколі ў жыцці не заваяваў свой тытул, калі б вялікай колькасці уебанаў, якіх назвалі беларусамі з нейкага хуя, не далі выбарчае права паўсюднае. Ён бы ніколі, у яго няма ніякіх дывізій не было. У яго не было ніякай сур'ёзнай падтрымкі ад сілавікоў. Гэта, ну, там, хіба што агентурны ўплыў з Рашкі. Але акрамя таго, ён жа просто нейкі дырэктар калхозу. Гэта па-вашаму, адпавядае таму, як выглядалі першыя монархі, там якія-небудзь гэтыя рахвалоды, блядь, Міндоўгі, гэта вось для вас Лукашенко такі просто сярэднявечны. Я не разумею, чаму ты аперуеш старымі нейкімі монархамі ў сучасных умовах. Глядзі,
Все гэтыя типы, у якіх былі дывізіі, у якіх былі танки, былі салдаты, былі біцепсы, былі вінтоўкі, быў военны досвід. Разумееш, што Лукашенко, ён гуляў па тых правилах, якіх мае, і ён іх всіх выебаў. Ён па факце взял і выебаў, дастаў сваю хуіщу, і адзін іх всіх нагнуў. Не, ён удзельнічаў у выборах. А тых, ну, это спачатку так было, так. А потом, калі ён это все выиграў, это Сука. А потом ён дастаў сваю хуіщу. Гэта як сказаць, блядь, я вось маю жонку трахнуў чорны мігрант. Але гэта было спачатку, гэта, блядь, не важна. Вось я далей яго вырашчу, як свайго сына, вось, гэта будзе мой сын, таму што вось я яго бацька. Бацька гэта той, хто выхаваў, не той, хто кончыў піздзёнку, і не той, хто аплодатварыў маю жанчыну. Гэта не важна, гэта было ў самым пачатку. Я ж потым яго вырашчу вось белым чалавекам. Гэта будзе так працаваць. Аналогіі ахуіцельна працуюць дыскусіі. Ну, аналогія прагучала з твайго боку. Самого початку. Чым аналогія? Аналогія паміж сучаснай беларускай дзяржавай. Лукашенко захапіў, узурпаваў уладу антыдэмакратычным шляхам і менавіта эгалітарным. Лукашенко пабудаваў сваю псеўдаарыстакратыю вось гэта, якая ўсё вырашае, і он на элітка. Ты сказаў эгалітарна, ты прагаварыўся. Гаворачка па Фрейду. Так, і яны вырашаюць невялікая колькасць, вось людзей, якія сілай захапілі прыстол, яны вырашаюць, хто будзе наступным. І ніякай дэмакратыі там няма. То бок я не разумею, чым тады А праблема. чаго ты ўзяў, што дэмакратыя, што дэмакратыя гэта калі пастаянна адбываецца нейкі электаральны працэс? А што такая, што па-твойму дэмакратыя? Дэмакратыя гэта плебісцыт. Вось быў плебісцыт, людзі абралі сабе дыктатара. Схуялі, блядь, пасля таго, як дыктатар прыйшоў ва ўладу і пачаў рэалізаваць волю грамадства, волю гэтых уебанаў, большасці насельніцтва, гэты рэжым змяніў сваю сутнасць. Схуялі, за якога хуя проста. У той момант, калі ён згубіў легітымнасць і згубіў падтрымку большасці грамадства, ён не згубіў легітымнасць. Ён не згубіў ніякай легітымнасці. А ў які момант я згубіў легітымнасць? Я не могу назваць канкрэтную дату, але той момант, калі большасць беларусаў перастала падтрымліваць. По-моему, большасць беларусаў, яна тыпу прагаласавала на рэферэндуме за тое, каб іх маглі трахаць у ачко неабмежаваную колькасць тэрмінаў. І адпаведна Лукашенко ён ўсё зрабіў па закону. Рэферэндум не незаконны, ну типа мне здаецца, не варта табе это тлумачыць. Там был абсолютно, блядь, незаконный референдум с натягнутыми лічбамі. А якая розніца? Ну, дэмакратыя, калі што, гэта пра перавагу плебісцыту над законам, над правам, над канстытуцыяй. Розніца тым, што увагу людзей, вось того самого, як ты назваў плебса, ніхто не пытаў. Вырашылі вось твои любимыя арыстакраты, які сілай дастылі ўладу, і все вырашылі за народ. Та не, просто у беларусаў пару раз спыталі, і кожны раз беларусы сказалі: трахайце нас у ачко, мы вам толькі дзякуй скажам. Это не значит, что демократичным застался режим после того, как сгубил легитимность. Ну так, белорусы повалились, яны обрали долбоёб, яны обрали демократия это крал. Але вот, докладно не больше кауза монархии, где такой же дегенерат может народиться и будет пировать просто по факту того, что он высрался из некого короля. Ну, верагоднасць таго, што з караля вырадзіцца дэгенерат, яна досыць нізкая. Яна нашмат ніжэй, чым тое, калі б мы бралі агульваць гэтага насельніцтва, папуляцыя, якая не мае ніякіх арыстакратычных тытулаў, і проста сярод іх бы рандомам абіралі. Просто ўзяць выбарку ўсіх дзяцей каралёў і ўсіх дзяцей звычайнага насельніцтва сялянскага. Людзі на сонечных монархаў, яны што, ахуенныя нейкія здольнасці якасці сабе несуць? Ну, як ты думаешь? Хто несе? Это просто не трусные монархи. Ну, шведский монарх, британский монарх. Яны што, ахуенные якасці сабе несуць, маральныя, інтэлектуальныя? Ну, ты пра сённяшнюю монархію ці пра монархію брытанскую часы, калі яна мела нейкае значэнне ў свеце?
Я в ілюзіях не вітаю. Мені, ну, за страки, що там було раніше, ми не ведаємо, що було раніше. Я кажу про сьогодні. Бо сьогодні є монарх. Є люди, які мають справді право по крові претендувати на звання бути монархом. І просто от пізди, да, придумали, а вони реально мають право зватися монархами. І вони такими є. Тобто вони некими суперздольностями, по-твоєму, володують. Ну, а чаму не? Ну, тому що ні. Про маральнае, дарэчы, гэта ты сам спіздануў. Я ніколі не казаў, што монарх гэта чалавек, які валодае нейкімі ахуительнымі маральнымі здольнасцямі, компасамі і так далей. Монарх, ён стварае мараль сам па сабе просто. Охуенно. Ну, калі ён моцны монарх. Або калі мы кажам пра арыстакратыю, ну вось як правы кут тут прапанаваў падзяліць паняцці монархіі і арыстакратыі, то мараль стварае шляхта умоўная. Конечно. Причем тут просто моцный человек стварае мораль. Это не важно, монарх или не монарх. Типа, монарх цалком себе может быть слабым, при том, что звычайно житый плебс будет на голову выше морально его. И он будет стварать ценности, а монарх будет просто слухать и поддакивать. Так, моцны человек стварае мораль, и тому... Так, стоп, мне тут донат прийшов. Гэта агентура, гэта людзі, якія скампраметаваліся. Моцнага чалавека можа спыніць, блядь, донат. Гэта так. Так, ананім заданаціў 2 еўра. Ой, блядь, піша. Да заебали ваши кукалдыскія спрэчкі. Ебашу ульту на працяг жмуцкага Дамінікаса Туретаса. Окей, я закину зараз. Кукалдыцкія спрэчкі, гэта пра жонак, гэта колькі гэтых хвілін таму ўжо было. Ужо скончыліся. Так, а што гэта? Гэта, я так разумею, што гэта на лекцыю? Так. Ну, гэта тады... Пытанне, монархізм. А, ну, давай. Гэта тады плюс 10 хвілінаў яшчэ. Окей, занесено. Я так скажу. До того, як був комуністом, до того, як я став комуністом, ранее, я був монархистом. За имперскую гвардию, за императора, за царя, батюшку. Ну, это нормально, Маргина. Это абсолютно нормально. Главное, как импературе. Ты про милитару? И самое главное, разуметь, что ты в этой конфигурации монархичной, аристократичной, ты будешь 99,9% плебс. Вот что справа. Коли тебе задовольняет такие расклад подей, ну, окей. Я не задоволен. Мы живем в громадстве плебсу. Это не так уже и хуёво. Ну, коли человека правда задовольняет такой статус, такое вот положение речок, может быть монархия для его. Бля, Ярик, а давай по-іншаму на гэта глядзеем. Таким чынам у нас 2 шляхі. Краіна, дзе ты будзеш на палажэнні плебса, ну, сістэма, дзе ты будзеш на палажэнні плебса, альбо сістэма, дзе плебс будзе, блядь, стаять над тобой. Вось што, сука, лепей? Давай паразважаем. Ну, для яго лепей, каб плебс стаяў над ім, таму што ў яго ёсць больш шансу быць гэтым плебсам, які будзе стаяць над іншымі людзьмі. То бок, ну... Не, я, па-першае, глядзіце, я перадусім супраць вось такіх фармулёвак дачынення да моего народу, там, людей, с якими я живу в одной державе. Это не... Только разъебите их санкциями, блядь, коли ласка. Так. Не, ну, коли б моя формулёўка дачынення да санкцый гучала так, это было б дарэчна. Мне, по-моему, по-моему, я абсолютно иначе это формулировал. И коли надо мной стоит мой народ, для меня нема в этом проблемы. Я готовый подпрацоваться, я готовый служить ему, я готовый преклонить колено и отдать все, что есть для меня святое. Вот это моя позиция. И типа я не могу дозволить для себя, нават коли это апошний быдлан, блядь, бомж. Ну это пафос, это просто пафосная хуйня. Мой народ, не могу дозволить. Ну аргументы конкретные. Ярик,
Ярик, ідэалістычна ідэалістычна гэта можа гучаць прыгожа, але гэта вельмі лёгка атруціць, гэта можа вельмі лёгка табе атруціць душу, асабліва калі у цябе вось ужо зараз гучаць вось гэтыя фармуліроўкі, што я гатовы сябе ахвараваць. А што ты будзеш рабіць, калі твае вось гэтыя гатоўнасць ахваравання нахуй не трэба гэтаму народу? Ты разумееш, гэта прамы, блядь, гэта прамы шлях, гэта прамы шлях для таго, каб скарабціць, блядь, сваю душу на роўным месцы. Гэта наадварот, гэта шлях самаасвярнасці, гэта самая вышэйшая годнасць, якая можа быць дараваная толькі чалавеку. Гэта якраз тое, дарэчы, пра што прасоўвае Зянон Пазняк, які кажа, літаральна адказвае на ваше пытанне. Слухайце уважлівей чалавека. Зянон Пазняк, які выступае за тое, што трэба шляхецкі тытул адрадзіць, блядь. Ён кажа літаральна, гэты народ, ён можа вас не прыняць, але вы мусіце ахвяравацца дзеля яго. Да, і было такое яго, да. Было. Так, літаральна. Ён гэта казаў у кантэксце, што а вось гэты інтэлігенты кажуць, што народ не той, так ты інтэлігент, ідзі да гэтага народа і шануй яго, і ахвяруй сябе для яго. Але тое, што казаў Пазняк, не знаеш, што трэба на ўсе гэтыя ягоныя словы маліцца. Ну, датычыцца маргінеза. Гэта датычыцца маргінеза, я не на такой пазіцыі. Я тебе просто кажу аб тым, яшчэ раз, што все вось гэтыя ахвяраванні сябе дзеля іншых, калі гэтыя іншыя цябе не прасілі аб гэтым. Яно, сука, прамы шлях да таго, каб ты чалавечы стан свой страціў, цябе просто такая злоба пачала з'есці знутры. Просто такіх прыкладаў за чалавечую гісторыю мільён, блядь. Просто калі табе хочацца стаць на гэтых пазіцый, ты сам сябе ўнутры сябе патлумач, што ты робіш гэта не для всякіх беларусаў, а для сябе, што табе хочацца, каб беларускія ідэі, беларуская культура, беларускі народ жыў, працягваў, квітнеў і гэтак далей. Так, не, безумоўна, гэта моя пазіцыя. Я адразу так і сказаў, што гэта моя пазіцыя. У маім уяўленні так будзе лепей, для іх менавіта. Так, тут пытаюць у чаце, а монарх не можа ебаць у дупу пакаленне людзей. Ну, в прынцыпе, можа. Я сказаў, што рызыкаць. Можа, але не хоча. Я бяру таго, хто хоча. Прэтэнзіі пра ідэалізм, ну калі вы не ідэаліст, вам нехуй просто рабіць гэтай справе. Ну тут няма ні меркантыльнага ніякай карысці, ні, ну, типа, прасціць сапраўды з'ехаць в Амерыку, пайсці, ну, беларускай, пайсці ў камерцыю, зарабляць грошы і добра жыць, ну, типа, гэта беларускі, Адно не замінае другога. Просто ты, калі без майткаў ісці, блядь, за сваім ахуительным ідэалізмам, гэта просто быць хворастам. Это быць мысляком, блядь. Быць карысным дурнем. Калі ты за душой ніхуя не маеш, але у цябе ахуительныя ідэі. Трэба, калі няма, трэба крыху гэтат ахуительныя ідэі прыгасіць. Трэба нейкай гэтат самастойнасці дацягнуць спачатку. А ты не будзем за там взяў, блядь, без майткаў. Гэта не пра тое, што трэба быць без рэсурсаў, гэта пра тое... Вось я зараз, дарэчы, сяджу без майткаў і ахуенна сябе пачуваю. А што? І на што менавіта ты іх марнуеш? Калі адны вось марнуюць на яхты, там, на вось гэтай, да, падарожжа з кнігамі, каб дарыць іх еўрадыпламатам, іншыя марнуюць гэтыя самыя рэсурсы на карысныя справы. Это про то, як ты будешь распоряжаться ресурсами, а не только сидеть, блядь, и фиёвым. Про это никто не кажет. Нет, тут размова аб тым, што у цябе варыянт вось альбо прасоўваць ахуенныя ідэі, альбо ісці ў бізнес, ісці зарабляць грошы. І не прасоўваць ахуенныя ідэі, гэта памылка. Лепей ісці ў бізнес, блядь, лепей ахуенные идеи прытрымаць пры сябе, а потым, калі ў цябе ўжо будуць магчымасць купляць яхты і самалёты, тады ўжо пачынай прасоўваць ідэі.
І Ні, вось такой гэта будзе правільны падыход. Такой дыхатаміі не стаіць ввогуле, ты толькі прыдумаў ее за мяне. Я ввогуле не казаў, што адно супярэчыць іншаму. Я кажу пра тое, што ў беларускай справе ты мусіш гэтыя рэсурсы потым все адно выдаваць на справу, на нейкую карысць, на нейкую гэтую ідэю. Ось, і это невыгодно, так ці іначай. Гэта банальна невыгодно табе. Бо навошта табе это рабіць, калі ты можаш просто памнажаць свой капітал. Гэта тупо, правильно? Для чаго аддаваць? Ты просто не разумееш, як працуе рынок. Рынок ён не працуе на павелічэнне капіталу. Рынок працуе на павелічэнне таго, што людзям падабаецца. Вось падабаецца камусьці купляць всякую хуйню бессэнсоўную. Ён будзе гэта рабіць, нягледзячы на тое, што ён прасерыць дохуя грошай на гэтым. Бо я вось раблю свой контент на беларускай мове. Ты думаеш, мяне моцна ябе, што я на ім не зарабляю ніхуя? Ну, ты памыляешься. І гэта не таму, што ў мяне нейкі ідэалізм, блядь, у галаве, што я лічу, што мае стрымы змяняюць рэчаіснасць. Я зараз тут пакаленне беларусаў буду выхоўваць на сваіх трансляцыях. Гэта барацьба з лукашызмам. Так, барацьба з лукашызмам, як тут некаторыя таксама заяўлялі. Мне просто падабаецца, блядь, сядзець стрыміць. І гэта ахуенна. І я думаю, аўдыторыя таксама гэта адчувае, што я, блядь, не тое, каб намагаюся іх раскалдоўваць. То бок гэта такі дарослы падыход. Кожны, сабраўшыся сёння на стрыме, я прынамсі спадзяюся, што гэта так, кожны з сабраўшыхся сёння людзей на стрыме, ён, блядь, разумее, што так-то беларускі контент, ён ніякіх фінансаў не прыносіць, але хтосьці яго робіць, хтосьці яго глядзіць. І нам ахуенна. Па-мойму, гэта ўжо дастаткова. І да чаго ты ведзеш? Так, я не разумею, як это ўвогуле суадносіцца з тым, што я казаў. Я гэта вяду да таго, што ты сказаў, што вось ты забыў у гэтай беларускай справе. А я ніякай беларускай справай не займаюся, я просто займаюся звычайнай сваёй стрімерскай дзейнасцю, таму што гэта весела. Я ніякіх вынікаў далёкасяжных не чакаю. Просто гэта забаўна. Вось перастане гэта для мяне быць забаўна. Я лівану, блядь, з інтэрнэту і ўсё. Пакуль што гэта цікава. Ты займаешься такой справой, але еще раз, ты сам подкрэсліваеш, что тут фінансавай карысці ніякай няма. І я еще раз паўтару, что так, калі вы хочаце нейкай фінансавай карысці, калі вы хочаце памнажаць свой капітал, калі вы хочаце зарабляць вялікія грошы, то вам не трэба не беларускай справасці, тут этого не будзе, тут вы наадварот змарнуеце свае ресурсы. Так, а хто сказаў, што я не займаюся чымсьці па-за сваёй стрімерскай дзейнасцю? Я про это ввогуле зараз не закранаў, я кажу менавіта пра гэты кантэкст. І гэты кантэкст, гэта хобі. Я просто не ведаю, ты разумееш, гэта хобі, просто у людзей ёсць хобі, людзі займаюцца хобі, яны на іх грошы, блядь, самі марнуюць, і гэта фінансава некарысна, безумоўна. Гэта не значыць, што яны праяўляюць нейкі ідэалізм ахуеўшы да гэтага хобі, просто ім падабаецца гэта. Настолькі, што яны гатовыя марнаваць свой час і грошы. Гэта, так людзі просто, так працуе рынок. Ты просто не чуеш, што я кажу. Ты вось паўтарыш, аб чым я сказаў. Ты сказаў вось мне, ты мяне запытаў, што ты ў такім выпадку забыў у беларускай справе. Тут жа няма ніякай карысці. Па-першае, я не да цябе это пытанне задаваў, да правого кута. Тады я выключаюся, прабачце. Не, окей, просто справа... Так мне по кайфу. Чакай, калі гэта пытанне да мяне было, дык мне по кайфу. Вось. По кайфу што? Займацца каля беларускай справай. Так, Лідзі, вось як ты думаеш... Я магу патлумачыць гэта з практычнай кропкі позірку, што я беларус, мне цікава быць ва ўсіх гэтых хуйнях, каб беларускі дыскурс. Вось, у маргінэз штаны ходзіць і гэтак далей. Але акрамя гэтага, я просто ўнутры, калі займаюся гэтым, не адчуваю, што мне трэба прыкладваць нейкія дадатковыя сілы, каб сябе прымушаць гэтым займацца. Не, мне па кайфу гэта рабіць.
Добра, ну подожди, я еще раз, мы с тобой закранали докладно конкретное питание. Ты его заробить на этом можешь? Ну, то есть это потребує больше укладать, ці это приносить больше, чем ты укладаешь? Менавіта ось в комерційному сенсі, менавіта, знаєш, таким матеріальним. Ну, ось конкретне питання. Мне здається, я у нуль виходжу. Ніхуя себе. Ён выходзіць у нуль. Тэрмінова забярыце ў яго ўсе грошы і накладзіце на яго 100% падатак. Не, это мелочь навадзіш, што мне грошаў няма, і таму мне і губляць няма чаго. Ну так. Ну і контент твой калы, ты як бы не укладаешься ў яго таксама, таму сапраўды ў ноль выходзіш. Класика. Ось так я еще раз повторю, что тут это все... Почекай, я зразумеў, пра што ты. Добра, страты, у мяне на гэта страты ёсць. Яны даволі маленькія, але... Што просто охуеть. Маргінез яшчэ свае дзіцячыя траўмы нам распавядае. Дзякуй, што падзяліўся. Але акрамя гэтага, я все равно не бачыў нейкай праблемы ў тым, бо, гэта дробязі. Пакуль што я спадзяюся, што не будзе гэтат павялічвацца. Мне здаецца, у нейкую ракавую хуйню зайшлі зараз пра ідэалізм, хуйсмакчызм. Я просто падсумую, што вось гэтая справа, тут ты 100% больш змарнуеш, чым атрымаеш. Тут гэта справа для людзей ахвярных. Для тых, хто готовы выкладацца сваім часам. Ты подменяешь понятие просто. Мы же сказали не про политичную деятельность. Я вас не перебил. Дайте мне спросить, ёпта, я, блядь, не могу высказаться, пиздец просто. Так вот, ты укладаешься часом, грошима, с теми ресурсами, и ты мусишь быть готовым 100%, что ты нихуя замес не отрымаешь. В лепшем выпадку ты выйдешь в нуль. Вот тут нема великого рынку. Вот в этом рынку нема великих грошей. Тут нема державной подтримки. В лепшем выпадку ты выйдешь на некие гранты. Если ты европейский, будешь танчить под их недуцию. Тому эта справа ахвярная. Ты мусишь ахвяровать собой, своими ресурсами, своим часом, так или иначе. И чем больше ты поглубляешься в это, тем больше будет эта цена. И это треба добро себе усведомлять. Вот и все, до чего я вел. Мы, калі размаўлялі пра сваю дзейнасць у інтэрнэце, не казалі пра палітыку. Правы кут, калі сказаў, што спачатку трэба зарабіць грошай, а потым распаўсюджваць свае ахуіцельныя ідэі, казаў пра палітыку, пра тое, каб быць палітыкам, займацца палітыкай. Мы не займаемся палітыкай. Нават правы кут, які тыпу вядзе лібертарыянскі канал, ён не займаецца палітыкай. Гэта просто падкаст тыпу пра усялякую хуйню. Ён там, ён не вядзе палітычнай агітацыі, ён просто, гэта максімум цягне на асвету. І тое, тыпу, я не ведаю, ці ён сябе так пазіцыянуе. А правы кут казаў пра тое, што ты, блядь, палітыкай не займайся, пакуль ты бомж. Таму што ты будзеш, блядь, бомжацкую палітыку, груба кажучы, весці. Калі зусім спрашчаючы гэтую рыторыку, ты вось калі бомж, блядь, без грошай, ты будзеш бомжацкую палітыку весці, і краіна будзе бомжацкай. Я правільна пераказваю? Бомжацкай краіны і так далей не, але, просто што гэта памылка будзе. Ты вельмі лёгка, там праблема не толькі ў гэтым, праблема ў тым, што, напрыклад, ты ідэалістычна сапраўды падымешся, атрымуеш нейкія, як гэта казаць, вядомасць, атрымуеш нейкія рэсурсы, але цябе вельмі лёгка можна будзе падкупіць, напрыклад. Табе вельмі лёгка можна будзе паставіць гэтат, калі ты такі ідэйны, што не, я свае ідэі за грошы не прадам. Добра, цябе проста сапог на горла паставіць і адключаць все платформы, усе фінансавыя, як гэта казаць, сістэмы, адкуль ты зможаш грошы атрымоўваць. І што тады ты будзеш рабіць? Які у цябе, вось ты ставіш вось такім падыходам, ты ставіш на кон сваё жыццё, свае ідэі з велізарным рызыкам таго, што ты ўсё гэта згубіш. Нахуй такое трэба, блядь. Вось такі падыход, ён памылковы.
Бро, ты в любом выпадку ставишь, блядь, все на кон, коли ты идешь в политику. Сколько у тебя б не было бабок. Тебе все одно в любым выпадку могут выебать. Да, шансов трохи больше, типа, коли ты бомж, але... Пачакай, я перед гэтым сказал про подкупить. Калі у цябе ёсць нейкія ресурсы твои, якія ты сам зарабіў сумленно, гэта не тое самае, что тебе можна будзе перакупіць, і зусім іншае, калі прычым гэта ж перакупіць, гэта не толькі про продажу ідэй, а что тебе пачынаюць, что у тебе вось з'яўляюцца людзі, якіх таксама трэба фінансаванне, каб яны маглі падтрымаць твою дзейнасць. І ў нейкі момант тебе прыходят люди и кажут, а давай мы допоможем тебе там заробки выплачивать, там поездки им оформлять, визы. А ты вось тут нейкі наратыўчык, вось тут просунешь вось нешта такое, а вось тут ты вось гэта казаць не будешь. И калі у тебя есть свои гроши, ты можешь спокойно сказать, не, блядь, я такую хуйню заниматься не буду. А калі у тебя своих грошей нема, вось, блядь, литеральный прыклад, поглядите нахуй на российское... А? Я дойду на хвилину. Поглядите на российское ФБК. Поглядите на российское ФБК. То яны гэтат вось зараз все скандалы, якія ўскрываюцца, што там за некалькі гэтат далярчыкаў гандлююць людзьмі, якія ім гэтат давяраюць. Тому што у іх саміх грошаў, блядь, няма. У іх няма самих ресурсаў, у іх выбару няма. Ну, выбор ёсць, просто ім не падабаецца вынікі гэтага выбару. І вось каб гэтага пазбегнуць, так. Нахуй ты меня парановываешь за этими дегенератами? Блядь, ніхто не параўноўваў, гэта просто прыклад, людзей, якія вось якія ставілі ўсё на кон. Вось паглядзі, дзе гэтыя людзі, што яны зараз робяць. Вось поставили все на код, идеяны, блядь. Идеи их не кон. Ты разумеешь, что то же самое можно и про коммерцию сказать, что большинство людей, якая идет до поспеху у коммерции, яны нихуя не домагаются, яны просто сидят в говне. Яны не становятся топ-менеджерами, не становятся предпринимальниками, не бизнес-соусами, яны застаются в говне просто, так? Это не значит, что это шляп никуда. Просто вот такая такое наше житё, что, на жаль, большесть, она будет, ну, пизде. Это просто факт. И только тебе что с микрофоном? Крыху дрэнна адчуваць. Крыху кепска. Ну, ничего не змянілася, калі што. Значит, у меня суколки раздражают, значит, скоро пизда будет. Придется мне вас покидать. Не, про коммерцию ты помыляешься. Коммерция пока, ну, у нас просто литерально отбывается экономичный рост. Гэта там не так, что 50 на 50 шансов у тебе, як ідзеш в коммерцию, альбо атрымаеш этот прыбытак, альбо не. Не так гэта працуе. Каково у вас-то, блядь, ідзе рост экономічного, не разумею? У свете. Ну, блядь, Тихановской. Так, я тут... Нахуй мне ответ. Ты про себе лепи скажи, який там у тебя рост ідзе? У меня рост идея. У меня рост идея экономического. Тут я бы, ну, за себя я могу сказать. А у меня рост 172, а у вас? Я Карлан, я не кажу про свой рост. Это правильно. Слухайте, нам треба закругляться уже. Давайте будем закругляться. Дзякуй, што прыйшлі. Вось я развітаюся спачатку з нашымі гасцьмі. Дзякуй, беларусіяна, дзякуй, правы кут. Пачакай, а ў чаце штосьці прачытаць. Я акурат і хачу гэтым заняцца. Просто калі мы будзем пиздзець па паўгадзіны на кожнае пытанне, то мы гэта не скончым рабіць. Потому что мы, коли что, не поспели нават, блядь, 20 паведамленняў прачытаць. Хутчэй за ўсё. Вось я зараз хуценька прабягуся і ўсё. Ну, хіба што вы хочаце таксама ў рамках бліцу. Не ведаю. Беларусіяна, мы хочам. Штосьці да вас менавіта. Тут больш прэтэнзій да мяне, таму што усіх карэжыць ад таго, што я монархіст. Ужо, блядь, 1,5 гады.
Так. Вось Давайте я- да вас тут паведамленне плюс у чат хто смактаў. Плюс. Вот. Этот Маргінез за мяне 2 пакіне плюсы. Так. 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 Шауроу лайв, Может, давай я ставить? тебе забаню нахуй, а? Як тебе такая идея? Давай я тебя просто забаню в пизду. Вось. Осуджаю Реально написал гвалт и осуджаю сексизм. Шауроу лайв для тебя бан. Так. Да, Шаўроў гэта ж нейкі дзеяч, да? Ну, можно так сказать. Так. Продае свиные уши. Такс. А чаму ён спыніў актыў? Хто? Пальчас? Ну, цікавае пытанне. Блядь. Ему не давали карыстацца інтэрнэтам у турме, блядь. Вось Міраслаў пісаў, што ў восені затрымалі Эда, ён быў на пратэстах яшчэ. Ну вось. То бок пратэсты ён У 20-м году у восені? Угу. Ну, Блядь, а з кім я яго... А з кім я тады яго блытаю? З Матолька? Матолька затрымалі гэтат? Пачакай, Матольку і, блядь, не затрымалі. Блядь, а з кім... Не ведаю, я сёння, калі рыхтаваў прэв'юшку для стрыму, я ледзь не паставіў на вокладку гэтага стрыму, нахуй, ебала без палава, тому што яны выглядаюць аднолькава абсалютна. Я ахуеў. Так. Вы видите, як бы без слова охуел? Так. Ён бы настолькі ахуеў, што просто пиздец, толькі ён бы майго стрыму ніколі ў жыцці не пабачыў, але... Ладно. Так, нешта ён хуйню нейкую нясе. Гэта пра каго? Пра мяне, хутчэй за ўсё. Так, усіх вітаю, хто вітаўся. Так. Ты ў Беларусі калі апошні раз быў? Гэта да каго пытанне было? Я апошні раз быў у Беларусі яшчэ калі Вялікае княства Літоўскае існавала, вось тады. А што цяпер гэта не лічыцца, я лічу. Вось калі на могілкі Алеся Груна ў Кракаве прыйшоў, тады я ў Беларусі пабываў. Упершыню, так. Беларусы ў адрозненне ад расейцаў не так хутка асімілююцца, таму што беларусы не саромяцца свайго паходжання. І наступнае паведамленне. Поўная хуйня. Не паспрачаешся нават. Так, літаральна план Каца пачынаецца паўплывай на 3 людзей у сваім асяроддзі. Так, пішуць, колькі беларусаў у Беларусі. А гэта не даведаешся, разумееш, трэба на практыцы праверыць. Вось колькі у выніку выедзе за мяжу, столькі і было. Так, праблема з пазіцыяй па санкцыях у тым, што так сказаў Зянон Пазняк. Да не. Зянон Пазняк-то лічыць, што беларусы, якія жывуць у Беларусі, яны павінны проста зубы сціснуць, зацярпець яшчэ 50 год, і тады дакладна будзем жыць у вольнай Беларусі будучыні. З гэтым я таксама не згодны. Так, значыць, гэта праўда. Колькі павінна быць праведных людзей у Беларусі, каб нельга было скінуць на яе ядзерку? Вось пытанне да ўсіх. Ну вось вам гэтат і Вова на маргінезе адпавёў, што просто всіх, якую лічбу не назавеце, іх трэба будзе, яны ўсе выедуць, і тады, блядь, скідвай.
Так, то бок лічба, якая павінна быць, каб нельга было скінуць на яе ядзерку, яна просто на адзін менш, чым у выніку атрымаецца, таму просто эмпірычна можна даведацца. Так, беларускі Іерусалім, ну так. Монархізм гэта ж нейкая хвароба крывічоў, не? Ну, можна і так сказаць. Все ж таки полацкае княства. Здоров, хто госці. Госці беларусіяна і правы угол можа знайсці ў тэлеграме. Так, не толькі на пачатку, а на кожных выбарах Лука перамог. Ось, ну і такое Да, меркаванне. охуенно, блядь. Ну а што будзеце спрачацца? На якіх А, выбарах да. ён не перамог тады? Не ясна. На выборах американского президента. Давай, блядь, рухаемся далей. Гэта было моцна. Нават не прыдумаю нічога супраць аргумента. Так, а яка була сістэма ВКЛ? Ну, ВКЛ, вядома, ты што не глядзеў ролікі нагодна. У ВКЛ была дэмакратыя, фемінізм, блядь, камунізм, нахуй. Ну, прагрэсіўнае грамадства. Адно такое было ва ўсёй Еўропе. Так, вырашце Бля, гэта. добра, я запытаю, ты жартуеш ці сапраўды нешта падобнае хтосьці прасоўвае такі наратыў? Блядь, ты походу просто, ну, сапраўды не паглыблены, таму што вось так званы навучпок гістарычны для беларусаў, ён заўсёды так і выглядаў. Тыпу, паглядзіце, якое ахуенна прагрэсіўнае грамадства ВКЛ. Там была дэмакратыя, адна з першых у Еўропе. Там быў фемінізм, таму што, як я выразіўся на стрыме ў маргінала, там да жанчыны лепей ставіліся, чым у Маскові, бо яе не білі па ебалу і не адпраўлялі ебацца з дзедам. Вось фемінізм, таму што была такая, вось ведаеце, Еўфрасіння Полацкая, вось, і яна была вялікім культурным дзеячом, а значыць фемінізм. Вось. А значыць прагрэсіўна ўсё. Ну, як у сённяшніх дзяржавах дэмакратычных. Таму давайте мы і сёння пабудуем такую сістэму. Феміністычную, дэмакратычную. Яшчэ канстытуцыя была адной з першых. Вось, статуты ВКЛ. Безумоўна, канстытуцыя проста па ўсіх крытэрыях. Так. Не, я глядел на ушпоп, и таких этот наратыў я там не памятаю. Ну ты неправильно я не той глядел. Я уже зразумел, что это был неправильный. Гэта быў неправільны, так. Трэба пабудаваць правільны навучпок. Угу. Так, а што калі манарх забароніць быць правым? Ну, монархія, яна ў прынцыпе забараняе ідэалогію, грубо кажучы, по факце свайго існавання. У некаторым сэнсе, канешне, то бок ты пиздзець-то, ну, то бок, калі у нас пры монархіі існуе свабода слова, то пиздзець можна ўсё, што заўгодна. Просто, ну, тут такі момант, што свабоду слова, ну, грубо кажучы, стварылі, вынайшлі амерыканцы. І папракаць монархію тым, што там не было свабоды слова, гэта як папракаць, што там не было аўтамабіляў на гэтых рухавіках сучасных, што айфонаў не было, што нельга было схадзіць у мацовачку і пацягаць ціцішку 200 кілаграмовую. Ну гэта ж, ну, хуйня проста нейкая. Ці вы лічыце, што ў сучасных еўрапейскіх краінаў ёсць... У сучасных еўрапейскіх краінах ёсць свабода слова, да ніхуя. Таму як бы свабода слова гэта дакладна не ваш аргумент. Так, свабода слова, яна ёсць у адной краіне Еўропы, у Польшчы. Я буду працягваць смактаць палякам, пакуль у іх не адваліцца пеніс. Так. Беларусіяна ў монархію Вайшнорскай імперыі. Прывітаннішкі пиздаболы, гляджу спачатку і не магу зразумець, што вы прапануеце, акрамя крытыкі іншых змагароў. Я прапаную
ебаць твою маму. Вось. Але магчыма у іншых ёсць іншыя палітычныя праграмы. Белорусияна, давай ты. Что пропонуешь? Я вже озвучив трьох людей переконати і передати іншим, щоб вони переконали трьох людей. Не, моя позиция, она просто либертарианская. Так как я белорус, я еще на таких белорусско-национальных школах. Ось все, что я просовываю. А що так можна було? Так я подивлюсь, моя позиція інвентаризм. Дык пачакай, аж ты дык атрымліваецца, калі манархіст зробіць загад такі, накажа пасадзіць усіх лібертарыянцаў на кол, то ты атрымліваецца і не супраць, таму што ты ўжо на колах. Це було смішно. Так, Дошлите донат Маргинезу, блядь, как он больше не жертвовал. До конца стриму. Так, до конца стрыму, якому засталося некалькі хвілінаў літаральна. Ну тихо, блядь, нахуй ты пиздишь, тебе грошаў, блядь, не трэба. Ну хоть раз в житті, блядь, не школи. Некалькі хвілінаў гэта ведаеш, як 10-годні. Не перашкаджай, блядь, каб тебе грошы задонатили. Пишуть, дакладна правыя погляды ў беларусіяны. Так, гэта в гэтым сумнявацца не прыходзіцца. У Грэцыі была дэмакратыя. Вось тут пытанне. Дарэчы, а чаму лічыцца ўвогуле, што правы кансерватар павінен быць за манархію? У Грэцыі была дэмакратыя, у плямёнах славянаў таксама была па сутнасці дэмакратыя. Дзякуй за пытанне. Адразу бачна, што ты ніхуя не слухаў, просто піську дарачыў, пакуль у нас спрэчка ішла. І ты правёб момант, дзе я сказаў, што называю сябе монархістам у шырокім сэнсе слова. У сэнсе, пад які таксама падпадае арыстакратыя. А дэмакратыя ў старажытнай Грэцыі гэта, блядь, лад, пры якім грамадзяне галасуюць, а рабы смокчуць хуй. Вось я не ведаю, мабыць, ты ўпершыню пра гэта чуеш, але у старажытнай Грэцыі існавалі, блядь, рабы. Іх было дахуя. Яны не галасавалі, калі што. Імі толькі задніцу Ну, падціралі. не дохуя, як кажуть, всякие левацкие, там такая нормальная оценка до 20%. Ну вот. Плюс-минус. Там не полова, блядь, не 2/3, як гэта, бля, преподносить, але тым не менш. Так, это вось тая самая дэмакратыя, где 20% позбавлены права голосу. Типа вы за такое топите? Там тая дэмакратыя, где у нас інстытут. Нет, я добра, я з Рымам гэта блытаю. Гэтага прыкладу достаточно. Яшчэ добра, вось дэмакраты, дзе ты не можаш сабе просто нормально прэзентаваць на словах, то значит ты не правы, блядь, значит твоя позиция хуйня. Так, гэта ж літаральна дэмакраты ў старажытнай Грэцыі сённяшняга, літаральна, просто адзін у адзін. Ёсць. Фактычна ў Літве, значыць, арыстакраты, бо тут ёсць літоўцы, мясістыя, кавяністыя, хуястыя, якія ўсё вырашаюць. Ёсць пэўных там 10% всякіх з гэтых рабоў, белых нігераў, то бок беларусы, палякі, украінцы, вось якія не маюць ніякіх правоў, яны не могуць галасаваць, не могуць прымаць рашэнне. Все, что яны робяць, это вось, прыбіраюць там дзесьці, узмацняць эканоміку, вось, і захоўваюць сябе, як той казаў у эміграцыі. А літоўцы все вырашаюць. Бо у іх реально арыстакратыя такім чынам. Так. Чым я не маю рацыю. Ты гэта агучыш, як быццам гэта нейкі негатыўны момант. А што плохого ў тым, што правы у Літве належаць толькі літоўцам? Так я за такую арыстакратыю, толькі за, калі это так гэта не арыстакратыя, што ты опісваеш. Просто вось вы пакуль пиздели, это охуенный спич, я все думал, что просовывать нарратыў про, блядь, может сысціся на рэспублікі кампроміс, але я зразумеў, что это яшчэ на гадзіну будзе, таму наступныя разы калі-небудзь. Рэспубліка, яна таксама Да. Все павінна быць Польшай. Я гэта меў на увазе. Нахуй.
Ну да, да. Белорусияне ще литовською Білорусіяна вже чує мовою. Все слово правильно. Польща і одразу думає, треба нахуй, треба нахуй. Нахуй. Так, правы кансерватар павінен быць за БССР. Рым таксама меў элементы дэмакратыі, хоць і не быў ёю ў сучасным разуменні. Блядь, як вы заебалі, вы просто долбоёбы. Я не магу хуйню гэтую чытаць больш. Просто абасрацца можна. Ой, блядь. Ну, окей, а сучасныя дэмакраты тады маюць элемент монархізму, таму што у Злучаных Штатах суддзя абіраецца пажыццёва, і хуй з ім хто можа зрабіць. Вось он прэзідэнтам адзін раз прызначыўся і ўсё, блядь. Вярхоўных суддзяў там 9 штук, по-моему, вось 9 монархаў. Элементы монархізму ў сучасных дэмакратычных грамадствах. Да. Да, можа, Просто меў бред. яшчэ Паўночную Карэю. Просто Маркинеза у вас не с подписчики расхуячивать за его, блядь, монархическую эту дрочь. Так, расхуяшваць, просто я сяджу увесь хуямі абкладзены. У тебя он подграе. Не-не-не, все, тут я кажу. Вы з ним поразмовляете на наступных стримах, коли меня не будет, ну так уже особисто. Донесите позицию нормально, твердую. Так, С донатами, с донатами пожадано. пишут ЖК, марксіст-ленініст па поглядах. Бля, я думал белорусияна. Ну ладно. Ну, блядь, читай там далей, нахуй, хуях абкладзены беларусіяны. А гэта ўсё ў чаце, я нічога не прыдумляю. Добра, вы за... Так Пишут, это он, блядь, с другого аккаунта писал просто. и всё. Да ён засік сваіх других аккаунтаў сядзіць, блядь, і ўвогуле аўдыторыі няма. як ён, блядь, пастаянна мяне раскусвае. Так, добра, вы заебали, я пойду у Сталкера 2 пагуляюся. Гэта калі што таксама ў чаце напісана, гэта не я придумал. Сімулятор бомжа, блядь. Так, цікава, а дзе вы тут Ідэаліста. усё на кукон ставіце? На кукон? А? Ты не читал? Кукон, написано кукон. Кукуорг. А, куку.орг, ну. Так. Слава старой Литве, живе Чорнорусь. Так, Зиг Хайль я выдалю, я осуждаю пропаганду нацизму. Правильно, нахуй Кого? нацистов ебаных. Ебаных нацистов нахуй. Так, стоп, я не гэта Тебе хотел на, зрабіць. тебе на твоим на твоем канале Гитлер перамог у апытанні. Так я что, Телеграме. виноваты? Я дал людям свободу выбору, и они... Там, калі што ў наступным Да, пытанні выбрали прагаласавалі Гітлера. людзі за тое, каб гаўно з'есці. Ну, тыпу, наконт таго, як працуе дэмакратыя ў Беларусі. Так, беражэма вушы, пайшла тупізна нейкая, я ўжо не памятаю, з якога гэта моманту. Беларусіяна, нацыянальны сацыяліст, то бок лявак. Гэта таксама з часу. мінусы? Ну, у яго не такая позиция. А минусы? Ну, вось. Ну, бля, леваки гэта хуёво. І хуёво Хто не сказав? тому, что нам не падабаецца, а хуёво тому, что все цели, якія яны перад сабой ставяць, яны іх ніколі не дасягнуць. Вось гэтым А хуёво. вот я... А, А вось по-моему, я там досягну- іншая досягну, і ти- хуёвасць. Хуёвасць ти ахуєш. заключаецца в іншым. Досягну, вы все хуеете. Еще поглядите. Да, дасягатор. Мэты-то таксама хуёвыя, нават калі яны утапічныя. Ну, гэта, як гэта казаць, гэта аб тым... На мэтах похуй, типа, што гэта... Правые можна з боку лева казаць, правые мэты таксама хуёвыя. Просто какая нахуй розніца? Правые могуць дасягаць сваіх мэтаў, а левые не. Ну, тое, што яны дэкларуюць. Еще В поглядим. гэтым, блядь. Мы еще Ну, поглядим. Да. Еще будете обоссанные ебальники, я вам кажу. Так, Тільки Беларусіяна, походу, паралельно займаецца там нейкімі іншымі працэсамі сексуальнага характару. Я думаю, нам трэба завяршаць на гэтым моманце трансляцыю. Вось, дзякуй. Завершать наш секс.
Ну, давай, блядь, давай пры канцы все ж таки, калі такая магчымасць у вас ёсць, вось хтосьці з слухачоў, гледачоў ёсць магчымасць даслаць донат і напісаць з нас траіх, хто быў правы. Хто сам правы Дарэчы, з нас траіх. сапраўды, чаму б і не? Гэта конкурс. І калі донатаў будзе некалькі, то перамагае той, за каго больш такого дадалі грошаў. Калі хтосьці задонатіць Гітлер, блядь, калі хтосьці задонатіць Гітлер, Маргинес будзе прысвечваць перамогу Гітлеру. Я зараз по-іншаму зраблю. Так. Так. А що? Я пытанку зараз хуйну ў чат. Ён адмаўляецца ад грошай. Я, сука, не разумею, блядь. Грошы, карацей, грошы гэта для шляхты. А быдла хай галасуе о пытанцы. То бок арыстакраты. Ну так, Ну что ты, блядь, ну ты же зразумеў, ну что ты, блядь, памеркаванне руху беларускіх нацыяналістаў. Калі вы быдла, то вы арыстакрат. Да. Рух белорусских мужиков простых, селянских работяг. Рабоче-крестьянская, блядь, армия. Рух беларускіх нацыяналістаў гэта як монархізм, толькі наадварот. Разумееце? РБМ. Рух беларускіх мужикоў. Там улада перадаецца любому, абы толькі ў яго ніякіх навыкаў не было кіравання. Вось. Тады ўсё будзе ахуенна. Не, ну зноў такі, блядь, вось, ну... Так, таму да нас прыйдзецца заново. Ён жа ж, у яго ж не на гэтым стаяла, блядь, пазіцыя. Ён же казаў, што якія навыкі, а дзе, блядь, пруфы, што у... У яго стаяла на абоссаныя ебальнікі, што вы пиздіць-то, блядь. Ой, блядь, ну нахуй. Вось і все. Вось і все, нахуй, нема чого сказаць. Колькі зараз гэтат людзей глядзіць? Дашліце донат, блядь, што гэтат... 16 человек. Голосуем. Для какой я пытанку? Голосуем, альбо проголосуйте, альбо Гитлер пераможа. Ну, что вы, блядь. Блядь, вы видите, просто, пацаны, яны вас лічаць за плебс, нахуй, які, ну, разумеете, только вось можа голосовать чатику некий. Прикиньте. Голосуйте, блядь, за меня. Я, блядь, за вас, нахуй, жыццё отдам, блядь. Только задонатьте, нахуй, разумеете? Ну, дарэчы, пакуль што правы кут лідар у нашым галасаванні. Так ён накруціў там уже сваіх, блядь, лібертарыянаў. За яго, калі што, два чалавекі прагаласавала. А, ну все, гэта накрутка, сапраўды. Пеніс на палец. Один голос ён, другі свага его. Не, ну які сэнс, калі гэтат прыйдзе донат, блядь, за гэтат 1 еўра і пераможа беларусіяна. Ты можаш сам сабе зараз задонатіць. Ты можаш задонатіць Маргинезу за сябе і перамагчы. Зараз я буду донатіць, блядь. Бо это ахуенная справа. Пішуць, хто даў больш грошай, той і правы. Правильно? Гэта толькі так. Так, ты не поверишь, хлопец, які гэта напісаў, гэта літаральна так. Гэта тое, чым гэтат свет уносіцца, што Сорос, што ўсе пиздяць на Сороса, а схуялі, ну, Сорос постоянно раздаваў грошы і прасоўваў свае ахуительныя левацкія ідэі. Да, ён даў больш грошаў, і мы зараз жывем у левацкім свеце, дзе перамог левацкі дыскурс. Гэта дасягненне Сороса, потому что ён, блядь, даваў грошы. Калі правы не пачнуць даваць грошы, як, ну, там, Іль, Маск уже гэтат пакрыху з гэтым займаецца, то ніхуя не зменіцца. Гэта літаральна так працуе, блядь. Плебс на гледачах, якому лянотна прагаласаваць нейкага хуя, хаця б падабайку ўцісніце, таму што іх малавата. Шабуцкий аристократ, блядь, в частности. И он реально, он и письменник. Мы уже зразумели позицию националистов. Можете зрабіць яго сваім, блядь, лідерам, вождем. Над собой, ён беларусы. Плякаты з ім хуярыць просто нон-стоп.
і клеіць іх у якасці муралаў. Ды што заўгодна, блядь. Шабузкі гэта рэальна базюк. У яго хаця б Пожалуйста, Шаўроў реально? Это реально той самый Шаўроў писал, ці это был закос? Гэта рэальны Шаўроў, я яго забаніў нахуй, таму што я не разумею, якія рэчы можна пісаць у чаце, якія не. Блядь, Ён так, ебануты чалавек, ён прыйшоў, пачаў зноў сваю хуйню, блядь, пра тое, што людзей трэба забіваць. Просто, ну, ось, пов ты Шаўроў. Прыходзіш у чат і пішаш, што кагосьці трэба забіць нахуй. Дарэчы, вы ведаеце смешную гісторыю пра тое, што Шаўрову Гена сказаў, вось ты, карацей, гэта, пиздзіш шмат у маім чаце. Вось я табе даю м'ют да таго моманту, пакуль ты не заб'еш мента. І карацей, да гэтага часу Шаўроў, ён напісаў, так, все будзе зроблена, так, я заб'ю мента, парадку. Да гэтай пары прайшло ўжо некалькі год, і Шаўроў усё яшчэ зам'ючаны ў чаце Гена. Прычым ён не тое, каб прама зам'ючаны, ён просто туды не піша, таму што саромеецца. Я бачу нейкую гэтат страйк Піліпу Шаўрову з канала Хелен Мінская. 5 год тому там жанчына такая на ведьму падобна. Это ж вельмі актыўная жанчына, яна там, ну, і добраахвотнікам дапамагае, то і все, і Ціхановскую крытыкуе. То бок, такая арыстакратка. Бля, што вы так галасуеце-то неахвоча, я не разумею, гэта складана, зайсці, блядь, тыкнуць пальцам. Ладно, похуй тады. Може у тебе, ну ты просто крутишь себе онлайн, все просто, блядь. Сколько же глядачоў? Так, насамрэч, Что трэба, блядь, ісці... Зараз 16 глядачоў, 16 гэтат бізнесменаў, якія спяць. На сундук глупца. Давайте тады будем ужо скончваць, бля. Давайте, дзякуйце за кампанію і за ваши спробы, так сказать, оборонной позиции. Так. Давайте к нам паслухаць. Дзякуй табе за тое, што твоя пазіцыя нават не патрабавала абурунтавання. Таму яго не было, але... Да, охуенно. Пакуль яшчэ ты тут, ты плануеш гэтат рабіць сіні маргінез? Ну так, ну, типа, я не кажу дакладную дату, просто ты ўжо прыпыніў на невядомы час. Глядзіце, з сінім маргінезам такая хуйня. Мне патрэбна, каб са мной гэтую рубрыку вёў чалавек, які робіць контент пра фільмы, у якога, ну, тыпу, ёсць там нагледжанасць пэўная, у якога ёсць, ну, рэальна прычына гэтым займацца. І я б у гэтым паўдзельнічаў проста як, ну, госць, скажам. Але, ну, тыпу, я вяду фактычна сіні маргінез з двума анімешнікамі. Мяне гэта напружвае. Трошачкі так, ведаеце. Так давайте Ані Маргінез тады рабіць. Ну вы можете гэта рабіць. Я ўжо шуціў, я гэту хуйню раза 3. У правага кута, дарэчы, з'явіўся там нейкі падкаст пра манімэ, блядь, пра коміксы, пра іншае гаўно, блядь. Можете там паслухаць гэтую хуету. А я хочу, блядь, про кино и про сериалы подкаст. А я, блядь, размаўляю з людзьмі, тыпу, ну, без негатыву, але вы нагледжаныя анімэ усялякім сраным. І гэта напружвае. Тыпу, я раблю якую-небудзь адсылку ці спасылаюся на нешта, вы такі, бля, я не глядзеў гэты фільм, але ведаю анімэ з падобным сюжэтам, вось, блядь, цэлы сюжэт. Не, это... Пакуль што рубрика... Я не памятаю, каб калісьці такое было, ну, так, гучала калісьці, але... Ну, мабыць, я гэта прыдумаў, неважна. Галоўнае, што мне так падалося. Гэта крытэрый, які я... Добра, а было ж, пачакай хвілінку, было ж, ну, умоўна, так, канал Кола Агляду на Ютубе, там так само, ну, это яму, блядь, ён быў яшчэ гадоў 7 таму ці 10 нават. Ну, просто штосьці падобнае, таксама мелкае на Ютубе з фільмамі ты не спрабаваў шукаць? У Тэлеграме беларускай? Яно ўсё занядбанае ўжо, або робяцца людзьмі, якія не хацелі б мяне запрашаць, скажем так, то бок усялякія там чабуратары, грубо кажучы. О, значыць чабуратары.
Ну, з Зэкікі, з типа, чату ці- чабуратараў і чабуратарак. Ёсць такі чат. Маргинез, блядь, ебанулся нахуй. От Камчаткова, блядь. Ля-ля-ля-ля. Ну, это рубрика «Берем трешок». Анимешники обосрали синий маргинез, блядь. Танцевали. Рубрика «Берем трох аристократов белорусских и житипись их обмярковываем». Так, і глядзім аніме Дзеліцца. разам з імі і трахаемся ў задніцы потым. Слухайте, давайте будем уже завершать. Тут прыйшоў Ну, у нас давайте завершать. у чат гэты, бля, шэры кот. У нас, ведаеце, на стрыме шэры кот і правы кут. Это, я лічу, павінен адбыцца такі калап калісьці. Шерикот это ж блогер той самый, не? Так, так. Нормально. Добрый блогер, до речі. Ну так, не благі. Ну, Хаця я вось не люблю гэтую Артур. хуйню. Навошта піліць контент, блядь, пастаянна закидывать гэтую нагенераваную штучным інтэлектам хуйню ў якасці карцінак. Это просто немагчыма спажываць. Это просто, ну... Мне здається, Фу, блядь. виглядає Как? аристократично. Аристократычна, хочется срать, блядь, карычневая нота нібыта толькі ў выглядзе картинки. Ладно, спадары, Ладно, давайте, все. беларусы, мужики, давайте ўсім да пабачэння. Дзякуй, што прыйшлі. Детюки, давайте, я баке. точно запросил. Ну, давайте. Давайте. Похуй. Мужикам гонор, шляхте жах. Давай. Так. Здаецца... ну, дарэчы, перамог-то па пытанцы правы кут там. Ну, ў прынцыпе, ён жа правы, таму людзі, хутчэй за ўсё, яны нават не слухалі трансляцыю, просто глядзелі такія: хто правы? Я тут правы кут, ну гэта ж правільны павінен быць варыянт. Ён жа правы, ёпта, з дэфініцыяй. Вось, карацей, віншуем пераможцу з перамогай. Вось што гэта азначае? Да, он вышел, я только оттуда. Ты пра пальчыцца, дык мы ўжо даўно ведаем, што ён выйшаў, там жа здымак быў. Гэта клікбейт, гэта ведаеш, ты вось выкарыстоўваеш карцінкі з дапамогай штучнага інтэлекту зробленыя, а я просто байчу на клік, каб мяне глядзелі. Таму што іначай у мяне будзе адзін глядач, і то я сам або мой бойфренд беларусіяна. Все, давайте тады. Усім дзякуй, хто данаціў. Усім дзякуй, хто пісаў паведамленні ў чат. Дзякуй усім тым, хто глядзеў. Зараз вось цудоўна было б, каб яшчэ штосьці прыляцела. Але і так дзякуй. Прыляцела ў сэнсе грошай. Спасылачкі ўсе ў апісанні. Дарэчы, у апісанні таксама знаходзяцца і спасылачкі на мае іншыя соцсеткі. Подписывайтеся на гэты канал на YouTube, подписывайтеся на Twitch, подписывайтеся на Кік. Я нагадваю, што можна замаўляць не толькі відэа на прагляд, але і фільмы і серыялы. Мы гэта ўсё глядзім на Кіку. Можна замаўляць гульні на прагляд, гульні на летсплей, і мы гэта будзем праходзіць або на Твічы, або на Кіку, як атрымаецца. Тарыфы бачыце ў правым ніжнім куце экрану. Подписывайтеся на Телегу, подписывайтеся на мою инсту, долучайтеся да серваку у Дискорде, подписывайтеся на Patreon, там есть как бесплатные, так и платные подписки. Бесплатная, ну, яна бесплатная, яна доступная ўсім. Платная дае бонусы ў залежнасці ад памеру подписки, ад памеру вашага донату. З гэтым спісам бонусаў раю азнаёміцца. Адным з гэтых бонусаў з'яўляецца доступ да нашага прыватнага чату ў Тэлеграме. Там бывае досыць весела. Вось, напрыклад, сёння там было што пачытаць наконт вызвалення палітвязняў. Здаецца, пра ўсё сказаў. На Твиттер можете подпісацца яшчэ. Вось, усім дзякую, усім дабраныч. Пабачымся з вами у суботу. Так. Добра. До новых сустрэчаў. Давайте.